Потом, потому что ты любишь. Просто повтори то же самое, что ты сказал. Ты меня не блытай с неким. С тобою, з Антохом. Увага, поважання завзяти. Я тогда за часиком буду сочить. Добре? Да, и что звук появился тоже. Добре, послушай. Прывітанне, шановнае гаспадарства. Сёння глядзім футбол, Крумкачы Туркспор, Мінскі дывізіён, другой лідер, рэгіянальнага этапа, 12-й тур. Сёння пракаментуем для вас гэты матч я, Ілля Кураленко, і заўзятар Крумкачоў, мой добры сябра, Барасевіч Алексей. Лёша, прывітанне. Вітаю, як я чую, да, на ютубе у нас уже є прывітанне, сябры. Назіраем футбол вельмі доўга, да ты агучваў тое, у якім чэмпіянаце мы выступаем, але я спадзяюся, ніхто не заблытаўся ўсё ж такі, дзе мы гуляем у гэтым сезоне. Так, мы спачатку таксама блыталіся. Я думаю, першыя туры вучылі, дзе мы гуляем. І вось сёння 12-й тур, паглядзім гэты матч. Якія чаканні, Лёша? Ведаеш, улічваючы тое, як праходзіў матч першага кола, я нагадаю, перамога была вельмі цяжкая з лікам 1-0. Вось, то сёння спадзяюся, што ўсё ж такі не будзе такой напругі, пабачым упэўненую гульню Крумкачоў, нягледзячы на пэўныя змены ў складзе, якія адбыліся, але пра гэта пагутарым пазней. Вось, хочацца, каб хлопцы адчулі ўпэўненасць, гэта быў класны матч, выніковы, і, можа быць, некаторыя нашы галеадоры добра папоўнілі сваю статыстыку, але не будзем недаацэньваць сённяшняга суперніка. Так, нельга недооценивать, але ж трэба гуляць у свой моц, і, скажем шчыра, мы павінны браць перамогу, і хочацца забіваць шмат галоў. Таксама, сябры, калі ласка, пішыце, як гук, усё ли чутно, усё ли добра, і ці ўсё добра з нашай карцінкай. Да, сябры, нагадаем вам, што глядзім гэты матч на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы, і, як заўжды, па традыцыі, па трансляцыі вас чакае спасылка на Donation Alerts. Мы, як заўжды, вельмі ўдзячны будзем вашым донатам, бо памятаеце, што абсталяванне наше не супер новае і прагне абнаўлення, таму 5 рублёў, а можна і болей, не пашкадуйце. Можна і ў нейкай замежнай валюце, мы будзем толькі рады. Так, а пакуль давай ужо вось-вось пачнецца матч і прадставім склады каманд. Давай пачнеш ты з нашага клуба. Добра, ты гатовы агучваць все гэтыя турэцкія прозвішчы, так, да? Так. Ну добра, карацей, Крумкачы сёння выступаюць у наступным складзе. Брама абараняе, нумар 1 Віталій Захмантович, 5 капітан каманды Януш Ладуцька, 7 Коскіна Міката, 8 Арсеній Старікаў, 17 Максім Казюренко,
18-й Алексей Баранов, 23-й Ростислав Щерый, 33-й Даниил Дорожко, 83-й Тимофей Мельник и номер 89-й Сергей Ленько и урэшце-рэшт апошні 96-й номер это Микита Кухчик, галоўны тренер команды Сергей Казека. Нагадаю, что наша команда сегодня выступае у чорным комплекте формы, это наш хатні комплект, нічога тут дзіўнага як бы няма. Так, я представлю склад команды Туркспор. Номер перший брамник команды Иван Проскушин, номер другий Павел Похожаев, номер пятый Максим Коневский, номер шостый Алексей Скоробогатов, номер сьомий Максим Хадланчук, номер 8 Мукути Эломба Элвис Антони, номер 9 Даниил Санданович, номер 10 Андрей Конопляник, номер 11 Дауран Кулышов, номер 16 Никита Корошков, номер 19 капитан команды Илья Шарыпа. Головний тренер команды Йохан Джингьос. Ну что, давай... Ну и давай, відповідно, Туркспор сьогодні виступає в властивих йому кольорах, то боку червоних. Ми, видиш, тягом сезону вельми часто забуваємося назвати, в яких кольорах гуляють команди, але сподіваюся, це і так нашим слухачам інтуїтивно зрозуміло. Ну що тичиться бригади арбітрів, то сьогоднішній матч обслуговує головний арбітр Дмитрий Шевчик, його помощники Антон Гончарик і Владислав Ляшкевич. Резервовий сьогоднішній суддя – це Данило Тарахович і, врешті-решт, інспектор сьогоднішнього матчу – це Геннадій Звярок. Так, чомусь не починається матч, чомусь головний суддя не дає свисток. Так, мабуть, є неякі заміни у командах, здається, у Туркспора, але ж я сподіваюся, ми зараз зрозуміємо це і скажемо вам, що відбулося. Ну, видиш, пригадую я перед сезоном, що це за гуня була. Мусі товариська з Колосом з червня. Довго ми так само не могли зрозуміти, чому матч затримлюється. І, напевно, пам'ятаєш ти той матч. Не було тоді стяжков калякутників, да? Ну, так. І тоді Євген Гордейчик особисто сам ставив, якраз таки вішав стяжки на кутники. Сьогодні стяжки є, але ж ось бачимо, що судді у лави запасних Туркспора стоять і щось обмірковують з представниками команди. Ну да, сподіваюся, обмірковують все ж таки, да, просто заміну, а не нечто більш серйозне. І, можливо, ведеш склад, який ти зовсім недавно представив, і він буде з деякими змінами. Давай будемо сподіватися по-щирому, що це не зв'язано з ніякими там проблемами зі здоров'ям. Ось, бо не хотілося б таких ось вимушених замін ще до початку матчу, ще кажучи, давно такого я не назирав. Так, раз у нас есть час, давай скажем, что у нас есть вымушенные змены у складе у порівнянні з минулим матчем. Нема на полі Євгена Гордейчика, у якого перебор жовтих карток, і сьогоднішній матч він пропускає. І так само нема на полі Іллі Зайцева, у якого травма, тому сьогодні ми бачимо Микиту Кухтика і Максима Козюренка на полі. Ну да, давай пригадаємо, що на полі. Не. Максим Козюренко був у прошлом матчі Тимофея Мельника замість Іллі Зайцева. Да, давай пригадаємо, що, напевно, саме уважливо звернули увагу на те, що у заставці этой трансляції значилися два прозвища коментаторів Куроленко і Гордейчик. Повинен був Євген з тобою коментувати цей матч, але нечто у Євгена не отрималося, тому я сьогодні, так би мовити, підміняю футболіста Кримкачова, але не на полі, а в коментаторській позиції. Ось, хоча, скажу щиро, з великим задоволенням заступив би Євгену в цю позицію, бо я думаю, всім було б цікаво послухати мене коментування, які мірковані, думки у тим ліку, да, ось футболісти, глядячи на футбол, а не наші з тобою. Ми все ж таки з тобою не професійні. Ну ладно, я не професійний футболіст, а ти все ж таки були футболіст Кримкачов. Так, але ж я так само не професійний, я був заявлен як любитель, тому... Аматор, да? Аматор пива чи аматор футбола? І того. Я думаю, для футболістів це необхідно і то, бути аматором футбола і аматором пива. Це тонік добре пиво, ведеш. Зазираю я одразу в коментарі, бачу, що пишуть нам, який низький брамник у Туркспора, відзначає це Крум. Ну, може бути, цим скористаються наші сьогоднішні футболісти. Ленько скидує на кого ж? Не скористалися на цей раз. Я навіть скажу щиро, не познав, на кого передача Ленько йшла. Там ще Мельник був, да, подобно на то.
Поназіраємо, да? Будемо ще розбиратися, знайомитися з нашими футболістами, бо є тих, хто не вельми часто з'являються на полі. І покуль, що логічно, чого ми і чекали, в принципі, наша команда забирає м'яч під контроль, і Сеня Стариков заробляє перший кутник для нашої команди. Цікаво, хто сьогодні буде виконувати стандартне становище, бо я думаю, пам'ятаєш ти минулий матч. Чергувалися наші футболісти, Сеня, Єлізаренко, хто там третій, ще Коски. Коски. Ну ось зараз буде бити Арсеній Стариков і можете якраз не розіграли м'яч, не пробив, а ось зараз може бути опасно. Мог бы Януш Ладышко замыкать эту подачу от Сергея Ленько. Классно разобрался в этой ситуации Ленько. Давай отзначим это корпусом. Отштурхнул оборонцу Туркспора и зладил передачу, яку, на великий жаль, ніхто не замкнув. Вось гэта Сергей робіць умее, так, таму чакаем сёння прыгожых момантаў ад Сергея Ленько. Вось, а пра тое, хто б'е кутнікі, якраз ёсць пра гэта спрашивала у нашем блоге на YouTube-канале, можете поглядзець. Аня пытала якраз, я уже не памятаю каго, Сеню Старикова, хто у нас штатны зараз выканаўца стандартных становішчаў, так. І вось Сеня ответил, что штатны, так, Микита Овсянник, але ж вось Микиты не было, і таму павінны былі біць Коски і Сеня. Вось, і часам на правах вопытнага гульца біў яшчэ, падаваў Євген Єлізаренко. Падаван. Я уже вирішив, що ти, да, зараз будеш увесь влог переказувати. Я просто чому трошки усміхаюся, просто сподіваюся, що все буде добре. У перапынку покажемо гэты влог. Калі нехто не глядзеў яго на YouTube-канале Крумкачоў, то будзе магчымасць паглядзець яго ў перапынку гэтага матча, але ў любым выпадку завітвайце на YouTube-канал. Так. Пакідайце падабайкі, каменты, подписывайтеся. Лепш глядзець арыгінальны відос, каб былі прагляды, і ставьте лайки, конечно. А вось зараз быў апасны момант, і зноў не атрымалася прабіць па браме. Сеня прэсінгуе. Да, слухай, зноў жа, на самом пачатку матча мы з тобой усміхаліся перад пачаткам гэтай гульні, але варта, напэўна, адзначыць, што адбыўся сёння, я так разумею, ці учора матч за Кубак Віцебскай вобласці. Давай памішуем, было футболіста Крумкачоў Філіпа Рудзіка, ўзяў ён Кубак Віцебскай вобласці. Я так разумею, адно з галоўных дасягненняў у кар'ере Філіпа Рудзіка, таму віншуем і перадаем прывітанне на ягоны адрес. Так, мабыць, сустрэнемся з міёрамі яшчэ ў гэтым сезоне, паглядзім. Вось, а зараз можна сказаць, што гэта другі матч у супрацьстаянні сённяшніх каманд. Першы матч быў якраз у першым круге супраць Туркспор і Крумкачоў, і матч скончыўся з лікам 0-1 на карысць Крумкачоў, і адзін гол забіў гулец Туркспора, гэта быў аўтагол, Шаўкун забіў, але вось з прастрэлу нашага гульца Лукашевіча сёння і адзін і другі сядзіць на лаве. Да, Крумкач лунае у нас над полем, будзе лічыць гэта такім добрым знакам. Да, скажу шчыра, я не ведаю, як у цябе, але вельмі такія цяжкія ўражанні ў мяне былі пасля таго матча першых кола. Гэта была перамога наша, першая перамога ў чэмпіянаце, але па адчуваннях, па настрою, які ў мяне быў пасля матча, было пачуццё, што мы зазналі паразу. На вялікі жаль, вельмі цяжкая гульня атрымалася тады. Але давай адзначым, што тая перамога распачала цэлую серыю, можа быць, пра гэта пазней, бо ёсць небяспека. Коска намыката, нумар 7. На 6-й хвіліне, да, адзначаецца голам Коскі. Давай занатуем гэта ў нашых з табой канспектах, што на 6-й хвіліне лік адкрывае 7-й нумар нашай каманды. Коскі наміката, для яго, здаецца, калі не памыляюся, гэта 5-й гол у чэмпіянаце. Ён, так ведаеш, дыхае ў спіну Сергея Ленько і забівае свой... Да, все ж таки не помиляюся, 5-й гол, у Ленько все ж таки 6 покуль у чемпіонаті. Так, ось я не пам'ятаю, у Коски було 5 чи 6, напевно, 6-й гол, гэта... Не, мне здається, 4 було у Коски. Ну, зараз зазірнемо наші з тобою конспекти, поцікаємося. Може бути, навіть нехто нас з тобою вже хоче виправити у коментарях. Так, зараз... Да, 4 голи у чемпіонаті було Коски, забивали ще на кубок у тим самому матчі з Новою Прип'яттю. Тобто, ну, 6-й гол в сезоні, 5-й у чемпіонаті.
такі невялічкі юбілей у нашага Коскі з гэтым якой віншуе. Будзем спадзявацца, што сёння ж ён гэты юбілей пераадолее і пройдзе далей, можа быць і нават не на адзін гол. Так, ну вось Сергей Леньков кубку не забіваў, таму у сезоне у іх равенства 6-6. Вось таму могуць і сёння яшчэ тут паміж сабой паспрачацца гульцы і не забіваць галоў паболей. Ну да, глядячи на табло, у нас все ж таки лік 0-0, да, але все ж таки ми з тобою запротоколюємо, що, мусить, ми не помилилися, і все ж таки був залічений той гол. Ось, сподіваюся, що незабаві виправить гэтую помилочку, хібу, да. Ось, і давай відзначимо класну гульню Коскі у минулому матчі, так? Нічого не помиляюся я, і він там виступав переважно у якості асистента у матчі супроти Ураджайної. Не помилюся, я коли скажу, що дві голевые, так? Я думаю, что не помылись, так. Вот, и я скажу, что мне апошнія матчы вельмі падабаецца гульня Коскі. Першыя матчы за наш клуб мне не вельмі падабалася, як гуляе Коскі, але вось ён разыграўся, і зараз гэта выбітная гульня, вельмі ён круто паказвае сябе. Ну да, скауты еўрапейскіх клубаў ўжо шчыльна, пільна назіраюць за прагрэсам Коскі, таму я лічу, калі будзе працягваць він паказваць такі футбол, то можа працягнуць кар'еру ў адным з еўрапейскіх чэмпіянатаў, дзе ён паспеў ужо гуляць, здаецца, у чэмпіянаце Чарнагорі ён выступаў, да, адным з мінорных дывізіёнаў, калі не памыляюся я. Так, я думаю, так, дзесьці ён яшчэ можа пагуляць дакладна, акрамя Беларусі. Да. Давай, можа быць, адзначым тое, у якой форме падышлі каманды да гэтага матчу. Мы адзначалі, вось, што менавіта перамога над Туркспорам, яна распачала такую выдатную серыю Крумкачоў, якая налічвае на сённяшні момант 6 перамог запар і 1 нічыю. Дакладней, 6 перамог, да, і 1 нічыя ў 7 матчах. Менавіта такая серыя зараз на рахунку Крумкачоў. Спадзяюся, сёння мы мусім працягнуць гэтую серыю. Вось, павінна яна дасягнуць ужо 8 матчаў, і што? Ледзь не памыліўся Іван Праскушкін на выхадзе, але ўсё ж такі забірае гэты мяч і намагаецца хутка яго ўвесці ў гульню. Так вось, выдатную форму Крумкачоў я адзначыў. А вось Туркспор, на вялікі жаль, напэўна, для гэтай каманды, нам-то, будзем шчырымі, ўсё роўна, пакуль замыкае турнірную табліцу. 9 упэўненых паразаў, можна назваць это так, запар на рахунку футбалістаў Туркспора і упэўнены апошні радок. Крумкачышны сёння займаюць, калі я не памыляюся, 3-й радок, маюць аднолькавую колькасць балаў у турнірнай табліцы разам з трактарам, але трактар мае на 2 матчы больш. Давай, напэўна, калі гэта згадалі, прыгадаем яшчэ і матчы гэтага тура, адкуль-то у трактара на 2 матчы болей. А яны паспяхова пацярпелі паразу ад футбалістаў Юні з лікам 5-0. Што яшчэ ў гэтым туре было, прыгадаеш? Так, яшчэ Макслайн 2 сыграў з Ураджайнай 0-0 і з Дюшорбовца 0-4 БГУ. Хаця, здаецца, в прынцыпе, пакуль так тур складаецца, в прынцыпе, збольшага на нашу карысць. Нашы наўпроставыя канкуренты, кажу я пра Ураджайную і пра трактар, яны губляюць балы ў гэтым туры, і такім чынам ёсць выдатная магчымасць замацавацца, ўсё ж такі выйсці на другі радок у нашай каманды. Баранаў направа. Так, Зюренко. Я могу дадаць, што Юні ўжо нашмат выйграе ў нас, і здаецца, што шансаў перамагчы іх у нашым дывізіёне няшмат. Ну, слухай, глядзі, апошнія 2 сезоны каманда наша займае другі радок у сваім дывізіёне, і потым выходзіць у фінал другой лігі. Калі ў гэтым сезоне будзе гэтак жа, то я цалкам не супраць таго, каб заняць другі радок у дывізіёне і дайсці да фінала. Але ж ведаеш, хочацца не проста дайсці да фінала, а перамагчы там, пакуль што такога не было. Ну, ведаеш, я проста з асцярогай пра ўсё гэта кажу, бо бачу, як узмацняюцца нашы наўпроставыя супернікі, якія падпісанню таго ж, в прынцыпе, Юні, як неблага, в прынцыпе, падсілкоўваецца Стэнлес той жа, да, это так, з таго, што я звяртаю ўвагу. Ух ты, які класны праход! І вось, нумар 10, здаецца. Это Андрей Коноплянник на 11-й хвіліне. Туркспор раўняе лік. Да, мы так трошку з тобой разглубіліся, змоўклі. Але давай адзначым, сябры, калі ў нас сёння трансляцыя з паўторамі, я думаю, атрымаеце вас салоду, гледзячы на гэты гол. Класна прайшоў
нашу оборону Андрій Конопляник. Ну, класно не для нас, але, Так, в принципі... я не думаю, що наші глядачі тримають солоду, але ж так, гол ёсць, і ось зараз єдинолічний з'явився лідер-бомбардир у Туркспора. Конопляник забиває другі гол в сезоні, і гэта больш за ўсіх з Туркспора. Яшчэ па галу забілі Кулышоў, Харланчук, Николаенко і Мироненко. А вось у Конопляніка цяпер 2 мячы. Ну, не атрымалася зрабіць сёння у Віталя Загмантовича сухар, але ж... Ну, пераглядзеў я паўторы, скажу шчыра, як кухчика і ладучку, просто як фішкі абышоў Андрей Конопляник. Спадзяюся, не пакрыўдзяцца нашы футбалісты, спадзяюся, это толькі разлуе іх вось такая памылка. Ось, бо, шчыра кажучы, ну, ведаеш, з больш сур'ёзным супернікам это можа каштаваць нашмат даражэй нашай камандзе. Так, калі б сёння з намі каментаваў Евген Гардзейчык, мабыць, крыху пажурыў бы ён сваіх калекцый, наадварот падтрымаў бы, але ж такое бывае, так. А вось зараз можна, не атрымалася. Да, Элвис выбивае мяч, хацелася сказаць, за бакавую. Я спадзяюся, не пакрыўдзецца 8-й номер Туркспора, калі будзе менавіта так яго называць, бо Мукудзи, Эломба, Элвис, Антоні ці Антоні, ну гэта занадта доўга, а вось Элвисом называць, я думаю, будзе лашчыць, гэта маё асабістае вуха. Так, можна, я не ведаю, што як лепей называць, але думаю, Элвис, будзем называць Элвис, раз ты пачаў. Да, ну і давай адзначым, што досыць такі інтэрнацыянальны склад у Туркспора, сама каманда наогул з турэцкімі каранямі. А наогул у складзе ёсць Алексей Скарбагатов, які адзначаны як з расійскім пашпартам. Ой-ой-ой-ой-ой! Што ў гэтай сітуацыі? Навошта? Вось Даніл Дорожка, супер неабавязковая жоўтая картка. Давно я такога не бачу. Ну, слухай, не падабаецца мне вось гэты настрой, з якім футбалісты выйшлі, да? Цікавы момант, так? Навошта гэта было, але ж... Ну, не ведаю. Ну, я даже калі гуляў рукамі, дык трэба было закідваць у браму. Можа, ніхто бы не заўважыў, быў такім выпадку, а так... Да, Даніл Дорожка зусім не абавязкова жоўтую картку атрымлівае. Не ведаю, шчыра кажучы, якая гэта картка для яго. Зараз зазірну. Ну, здаецца... Другая у чэмпіянаце. То бок не крытычна, але ўсё роўна не варта ў такі матчы не збіраць ні галы, ні жоўтыя карткі. Навошта? Не ў тым ліку пашкоджанні. Так, здаецца, што у твар мяч не ляцеў. Таму навошта, але ж... Ладно, я думаю, не страшно. Это было такое нешта на рефлекторным узроўні выглядала на тое. Ну, не ведаю. Мабыць, не рефлекторна, а просто захацелася так згуляць. Я, як футбаліст, скажу табе, у мяне таксама ёсць такія жаданні згуляць рукамі часам, ведаеш? Да, мы не ведаем, якімі яшчэ відамі спорту займаецца, цікавіцца Даніл Дорожка. Можа быць, ён яшчэ такі, ведаеш, дасведчаны валейбаліст, таму імкнуўся згуляць менавіта так па валейбольнаму, але ладно, жоўтую картку запратакалюем, і будзем спадзявацца, што гэта апошняя на сёння жоўтая картка для Крумкачоў. Давай наогул згадаем той факт, што Крумкачы ў сярэднім па 1,5 жоўтыя карткі за матч атрымліваюць пакуль, то бок, ну вось сваю так частку норму ўжо выканалі. Спадзяюся, больш такіх і не будзе. Ну што, 15 хвілін гулялі каманды, скажу шчыра, не чакаў я такі лік, в прынцыпе, на 15 хвіліне пабачыць. Але для нейтральнага заўзятара, я думаю, такі лік толькі на карысць, бо цікавей гэты матч назіраць. Лынько атрымлівае перадачу ад Намікаты, класна скідвае на дарожку, але трошку прабег тое месца ўжо Даніл. Так, ён скінуў паміж старыгом і дарожкай і не атрымалася нікога ўзяць мяч, а зараз Максим Казюренко атабраў мяч. Ой-ой-ой! І ведаеш, па гэтым ударе я пазнаю тэхніку Расціслава Серага, бо ну, трэба было падстройвацца ў гэтай сітуацыі Расціславу. Можа быць, трошку жорстка выказваюся я на адрас нашых футбалістаў сёння, але ну, хочацца трошку больш прафесіяналізму, дакладнасці, упэўненасцю сваіх дзеянняў, каб это ўсё канвертавалася ў галы, і мы бачылі лік на карысць нашай каманды. Так, калі мы ўжо з табой сказалі пра нашых бамбардзіраў Коскі і Лынько і ўспомнілі дарожку, то давай скажам, што яшчэ ў сезоне трэці наш бамбардзір Алексей Баранов, яго 4 галы, а вось у Даніла Дорожка 3 галы. Таму чакаем галоў. Жоўтая картка сёння ёсць ужо ў Даніла, а цяпер патрэбны гол. Ведаеш,
Так, давай поділюся своїми ураженнями аб гульні Даніїла. Спочатку, ось як у Коскі, мені не вельми подобалося, але ж ось апошнія матчі Даніїл забиває і показує добру гульню, тому і заслужив він виходить з перших хвилин. Так, а пакуль Козюренко аддае на Лынько. І што, Сергей, было бачна па ягоных рухах, што закладаўся пад бісіклету Сергей. У гэтым я ўпэўнены амаль на 100%, але, па-першае, становішча пазгуляю, а па-другое, пайшоў вышэй гэты мяч, і не атрымалася у Сергея падстроіцца пад яго. Але ж чарговы падыход для нашай каманды, і неўзабаве, мяркую, яны мусяць канвертавацца ў галы. Бо прапускаць, як бы это не гучаў, Туркспор умее выдатна. Пакуль за 9 матчаў 46 прапушчаных, то бок у сярэднім колькі ты у нас больш тыкнар. Трэба 46 падзяліць на 9, і это колькі у нас? Амаль 7. Амаль 7 мячоў сярэдне прапускае, але ведаеш, не так даўно была гульня Туркспора з энергетыкам, дзе Туркспор пацярпеў паразу з лікам 0-13. То бок вось такія буйныя лікі бываюць у гэтых матчах. Мы пакуль што па аднаму галу забіваем Туркспору. Да, у сярэднім пакуль менавіта так. Ну што, Лынько ёсць на ім парушэнне правілаў? Не, але застаецца мяч за нашай камандай. І яшчэ адзін кутнік зарабляе наша каманда. Спадзяюся, трапіла ў трансляцыю вось гэта акрабатычнае дзеянне ад Коскі на Мікат. Я нават скажу шчыра, напэўна, Алімпіяда зараз праходзіць, і таму Коскі хоча паказаць сябе ў тым ліку ў сваіх нейкіх гімнастычных выхадках. Так. Схуйля, я ще ведаю, що скажу. Треба нам з тобою все ж таки виконати ту частку і розібратися, яка ж заміна відбулася у складі Туркспора. Хто ж сьогодні вийшов гуляти у старті з незапланованих. Спробуємо з тобою розібратися. Коли сябриня, хто з вас уже розібрався, підказуйте нам у чаті по трансляції. Будемо вельми вдячні вам, а так по крихте поспробуємо розібратися. Хто той щасливчик, який сьогодні заробив своє місце у стартовому складі. Коскі, чию ж голову знойде зараз? Футболіста Туркспора, подбор за Сенем Стариковым. Забирає на замаху, обманує футболіста, але все ж таки блокують удар Старикова. І протягується наша атака уже лівим флангом. Так, знову... Так, а ось зараз назад м'яч. Не атрымалася без наших центральных абаронцаў пачаць гэтую атаку, і ўвогуле не атрымалася пачаць атаку. Да, Элвис упэўнена дзейнічае на мячы і распачынае атаку свае каманды. Не падтрымалі ягоны запал партнёры, але вось такім далёкім вынасам можа быць пэўная небяспека ля брамы нашай каманды, але ў гэтай сітуацыі ўжо ўпэўнена гуляе Януш Ладуцька. Слухай, віншаваў я на пачатку матча Філіпа Рудзіка, давай згадаем яшчэ іншага нашага былого футбаліста Мікіту Кіралідзе, які, я так разумею, пабраўся шлюбам не так даўно, літаральна ў бліжэйшыя дні, і вось ажаніўся Мікіта Кіралідзе, не ведаю, хто ягоны абраніца, але вось такія фотаздымкі я бачу ў ягоных соцсетках, таму віншую Мікіту Кіралідзе, пакуль на Міката мог дубль записать на свой рахунок уже на 20-й хвилине матча. Классный удар, я думаю, погодишься ты, так, такий щільний. І міняв м'яч траєкторію, видиш, може, коли б не міняв, і залетів би у браму так. Івана Проскушкіна. Здається, Коскі прострілявся і удари доволі добрі. Так, віншуємо Мікіту. Мабуть, чекаємо у нашій команді. Ну, ён у складі Борисов Гайны выступае ў гэтым сезоне, так само моцная команда такая вымалёўваецца, можа быць патэнцыйны супернік наш по плей-офф. Ну, вось я не вельмі ведаю правілы, ці можна будзе яшчэ заяўляць гульцоў, ці не. Што-небудзь ведаеш пра гэта? Скажу шчыра, не ведаю, бо, ну, слухай, тут уже, ладно, про гэта пазней, бо Лынько выходзіў на сам-насам з брамнікам Туркспора, але фіксуе становішча пазгульню бакавы арбітр. Скажу я шчыра, не бачыў. Не ведаю я, што там згодна з рэгламентам, бо розныя арганізатары, ведаеш, рэгіянальнага этапу і фінальнай часткі. Фінальную частку, наколькі памятаю, все ж таки Федерацыя футбола арганізоўвае, а рэгіянальны этап Міністэрства спорту. Ці сябры, калі вы лепш валодаеце сітуацыяй, можете падказваць, а это ты ўсё да чаго пытаеш? Хочаш Кіралідзе на фінальны этап заявіць? Ну так, Кіралідзе ці яшчэ, мабыць... Так ягоная каманда пакуль претендуе на выхад у плей-офф, да? Ведаеш, у плей-оффе ўжо нельга будзе за две каманды дакладна выступаць. Ну ведаеш, мабыць, ён вырашыў змяніць свой клуб. Ведаеш, таму... Ну, барысаўскі ж Кіралідзе, таму, я думаю, за Гайну з Барысава яму выступаць нашмат камфортней, чым ездзіць на трэніроўкі ў Мінск, як гэта было ў часы выступлення яго за Крумкачы. Так, а пакуль што у нас гульня ідзе пад дамінаваннем. Рукою! Ой, сыгра!
Працягваецца Мячиком атака. пішов, так. Там. Коски упэўнены дзейнічае, да, і праводзіць нашу атаку ўжо на левы паўфланг, ужо паўнавартасны левы фланг задзейнічала наша каманда, там мусіць быць. Хто у нас на левым сёння бегае, дай-ка я разбяруся. Так, Казюренко зараз, прычым, звярні ўвагу, бачылі мы сітуатыўна Казюренко на флангу правым. Ну, мабыць, часам яны могуць мяняцца флангамі, але злева Казюренко, справа... Зараз Тимофей Мельник дзейнічае, да. А пакуль з мячом Барану будзе вырезаць Алексей перадачу, відавочна, это было па ягоным замаху, але да Коскі гэты мяч не даходзіць. І што? Туркспорт спрабуе агрызацца ў чарговы раз. 11-й нумар гэта Даўран Кулышоў, туркменскі, так бы мовіць, легіянер Туркспора. Што ўдвох спрабуюць разабрацца з нашымі футбалістамі, і паспяхова гэта робяць футбалісты ў чырвоных футболках. Мой любімы Элвіс задзейнічаны ў гэтай атацы, і ўжо мусіць на правы фланг будуць пераводзіць гэту атаку футбалісты Туркспора. Уже з'явіўся у цябе любімы гулец Туркспора, так? Ну, яго прасцей за ўсё адрозніваць ад астатніх. І што, Коскі ў падкаце дзейнічае, але безвыніковымі гэта дзеянне застаецца. Слухай, ну мусіць самая такая зацягнутая зараз атака ад Туркспора, ўжо можа за 2 десяткі дакладных перадач у выкананні футбалістаў Туркспора, але ж все ж таки перарываецца гэта серыя адборам ад Сені Старыкава. Але ж не з контратакай, а ўжо так будзем атакаваць пазіцыйна. Знаете, пакуль такі нізкі тэмп у гэтага матча, не ўзрываюцца, не падымаюць, не падвышаюць тэмп нашыя футбалісты, і гэта відавочна і ёсць прычынай таго, што пакуль лік на табло 1-1. Ну вось цікава, так, цікава, чаму не атрымліваецца падняць тэмп, і ўвогуле ці хочуць гэта рабіць нашыя гульцы, мабыць, усыпіць Туркспор і ў другім тайме ўжо перамагчы, ну, паглядзім. Слухай, ну не той супернік, каб адкладаць это так на другі тайм. Даніл Дорожка не замыкае гэту перадачу. Ну! Баранаў б'е загнаны. Яшчэ, а не... Януш, ну што, там нічога не было. Януш не фаліў, навошта гэта? Навошта гэта свісток? Ладно, фіксую все ж таки, да, парушэнне правил. Давай нагадаем, што сённяшні матч абслугоўвае Дмітрий Шэўчык. Здаецца, ніводнага матча Крумкача ў гэтым сезоне гэты арбітр не абслугоўваў. Калі памыляюся, сябры заўжды выпраўляйце нас, калі ласка. Зазірнем тым часам у каментары, што там цікавого. Мельник с Казюренко флангами поменялись, вспоминается прошлый сезон, пригадывая нам гэта Крум. Ну да, только что мы литерально с тобой отзначали менавіта такие трансформации, які адбываюцца на поле. Крумкачы чемпіон нам пишут. Ну, спадзяемся і мы з тобой, што врэшце-рэшт трэцяй спробы заберем і золата другой лігі, але ведаеш, мы так упэўнена, дакладней я так упэўнена разважаю про тое, што заберем мы там золата, дойдем до фіналу, а нам яшчэ трэба ў плэй-офф прайсці, да? Ну так, так. Тым больш, што пакуль што мы нават не на другім месцы, так? Да, па страчаных балах мы там можем спакойна займаць другі радок, але пакуль, на вялікі жаль, трэці радок мы дзелім дакладней другі радок разам з трактарам. Чаму так адбываецца? Таму што, на вялікі жаль, па выніках асабістых матчаў трактар апынуўся мацнейшым у гэтым сезоне, зазнаўшы перамогу і аднойчы згуляўшы у нічыю з нашай каманды. Шкада, конечно. Не былі мы горш за трактар у гэтых матчах, але так адбылося. Ну, ты неяк так вельмі лаяльна кажаш, таму што не тое, каб горш. Мы ў абодвух матчах выглядалі лепш за, напэўна, за трактар, хаця, скажу шчыра, другі матч я так у меншай ступені назіраў, вырашаючы тэхнічныя праблемы з трансляцыяй, таму тут ужо ты мне можаш калі што падказваць, наколькі добра. Ну, як на маё меркаванне, Крумкачы былі лепей, так, за трактар. Ну да, калі ўжо да 90 хвіліны лік быў 3-1 на карысць нашай каманды, але ладно, давай не будзем згадваць тое, бо можа у нас наш матч глядзяць нейкія заўзятары трактары, мы зараз, ведаеш, мёд. Ну, ведаеш, што мы ж сваё меркаванне кажам. Вось наш трэнер Владзімір Бушма у пасляматчавым каментары пасля матча з трактарам сказаў, што мы не валодалі, Крумкачы не валодалі ініцыятывай, і трактар не валодаў. То бок гэта была нічайная гульня на меркаванне Владзіміра Бушмы, ці, мабыць, ну, ініцыятывай ніхто не валодаў, як ён кажа. Таму, а мне так не падалося, я з ім нават крыху паспрачаўся, але ж, канешне, спор гэты не выйграў. А пакуль Коскі вырашыў 8-мінут атак выканаць гэтае стандартнае становішча, пакаціўшы мяч на Данііла Дорожку, блакуюць удары нашага Данііла, і што? Ці перахопіць мяч Туркспор і распачне сваю атаку? Зараз мы пабачым, але шчыльна гуляе Расціслаў Серы на правым флангу. І што?
Порушення правил на користь футболістів у червоних футболках. І давай звернемо увагу, що 26-та хвилина на табло, то бок адгулялі ўжо большую палову першага тайма, і пакуль няма такой, ведаеш, відавочнай перавагі па момантах. Нешта даўно я не бачу такой вастрыні ля брамы Туркспора. Так, по момантам згодны, мабыць, XG таксама прыкладна роўныя былі б, але ж больш атак у нас, больш валодаем мячом. Таму трэба валоданне у якасць. Ну так, і давай скажу шчыра, падзялюся, што вельмі рады, што досыць нямала нас сёння назірае за гэтым матчам. Чакаў менш гледачоў, бо ўсё ж такі, гуляе адзін з лідараў дывізіёна з аўтсайдерам, але ўсё ж такі рады, што сёння вы назіраеце гэты матч з намі. Перад матчам, нагадаю, прайшоў у нас тут дождзік, таму, магчыма, падмачыў газон. І павінен мяч хуценька хадзіць сёння па полі, але футбалісты не імкнуцца гэта рабіць. Сеня Старікаў недакладнай перадачы адзначаецца, але дзякуючы перахопу ад Коскі мае магчымасць. Ростислав Серый на 27-й хвіліне матча выводзіць нашу каманду наперад і забівае свой трэці мяч у чэмпіянаце. Вось так Ростислав Серый робіцца адным з найлепшых бамбардзіраў у складзе Крумкачоў. Ведаеш, мы якраз абмяркоўвалі з фанатамі клуба наконт таго, чаму Ростислав Серый не выходзіць ужо на поле апошнія матчы, ці выходзіць на вельмі няшмат хвілін, і сёння вось ён выйшаў з першых хвілін і забіў гол, таму не дарма абмяркоўвалі гэта. Слухай, пытаюць у нас адразу ў каментарах, чаму адзін з лідараў Крумкачоў, Зайцаў, не гуляе сёння. Падкажы, калі ласка. Мы ўжо казалі на пачатку матча, што ёсць траўма у Іллі Зайцу і чакаем яго ў наступных матчах, але ж сёння яго няма нават на лаве. Шкада, конечно. Вось. Зараз на Элвісе свалілі нашы гульцы і будуць распачынаць сваю атаку гульцы Туркспора. Зараз выходзіць мяч за бакавую. Да, я пераглядаю гэты гол на выкананні нашай каманды. Я знаю, што Казюренка адзначыўся ў галявой сітуацыі перадачай, таму вось давай павіншуем, напэўна, гэта футбаліста з першым галявым дзеяннем у складзе Крумкачоў. Ёсць адна галявая перадача на рахунку гэта футбаліста. Нагадаю, ён ужо трэці матч у складзе нашай каманды праводзіць, пакуль неадназначна выглядае, скажу шчыра. Это звыш так яскрава, неяк звыш якасна не выглядае. Вось, але я спадзяюся, з цягам матчаў будзе дадаваць і паказваць усё больш выніковы футбол на карысць каманды. Ой, як прыгожа згуляў Даніл Дорожка пятачкай. Што, удар Лынько блакуюць, Ростислав Серый на Лынько, яшчэ адзін удар Сергея заблакаваны і аут на карысць нашай каманды. Ведаеш, здаецца пакуль што перавага ў адзін мяч, але вось такія прыгожыя моманты ёсць. Мабыць, нейкі кураж зловяць нашы гульцы і распачнуць больш хуткую гульню, больш яскравую і прыгожую. Скажу шчыра, я заўжды больш заведаю за прыліку 2-1, я заўзею за тое, каб футбол быў эфектыўным. Калі ўжо перавага будзе больша, можна гуляць у эфектнасць. А пакуль трэба рабіць розніцу. Ведаеш, калі ты можаш гуляць і эфектна, і якасна, чаму не рабіць гэта так? Калі ты ўмееш рабіць пасы пяткай, рабі, але рабі гэта дакладна. Што і зрабіў Даніл Дорожка, таму ніякіх прэтэнзій да яго няма. Давай быстрее, пока стоят! Толькі што вось Сергей Лынько, мабыць, не чакаў такога паса. Правы фланг задзейнічае наша каманда. Баранаў з Казюренка, ледзь не губляе мяч Максім. Але ж не губляе. Да, я просто чаму эту тэму закрануў, ведаеш, улічваючы тое, як неахвоча пазней Коскі паспее да мяча ці не, паспявае, забірае яго, аддае на Казюренку. Ёсць магчымасць зрабіць класны навес у Максіма, але ўсё ж такі, да, забірае мяч пад сябе, адыграўшы ў сценачку з Баранавым, і што? Хто будзе адрасатам? Лынько на Дорожку, пакуль ўсё класна выглядае, але
трошки не атрымаўся удар з левай нагі ў Данііла і запішам удар статыстыку, але не выніковы, на вялікі жаль. Дык вось, я пра то, што ведаеш, улічваючы то, як не хоча Сергей Казека робіць замены, то я б на месцы футбалістаў як мага больш аддаваўся, каб хутчэй рабіць лік больш буйным, каб даць все ж таки сваім партнёрам па камандзе, якія не шмат практыкі атрымліваюць, таксама выйсці ў другім тайме, адчуць футбол, паказаць сябе. Вось, ну менавіта это я так, ведаеш, досыць альтруістычна разважаю, бо некаторыя футбалісты мусяць і трошку эгоісты. Не без такога. Ведаеш, але все роўна, раз яны эгоісты, як ты кажаш, то яны хочуць забіваць, паказваць сабе, таму гэта ўсё спрыяе да перамогі. Вось. Да, не спатрэбілася дапамога доктара 11-му футбалісту Туркспора, гэта туркменскі легіянер Дауран Калышоў, спадзяюся, не блытаю націскі я ў ягоным імені. І працягне ён гэты матч, а мы з табой, здаецца, так і не разабраліся, хто ўсё ж такі з'явіўся на полі. Зараз я разбягуся па складзе і паспрабую з гэтым разабрацца, пакуль ты будзеш сачыць за гульнёй. Так, пакуль што мяч у гульцоў Туркспора, але ж ён ходзіць туды-сюды і ніхто не можа захапіць гэтае валоданне мячом. Сергей Лунько прэсінгуе, нічога не атрымалася. Ну і здаецца, зараз павінны мы пачаць сваю пазіцыйную атаку. Аут на нашу карысць. Ведаеш, цікава тое, што, здаецца, усе футбалісты ўсё ж такі на полі, калі не памыляюся, я, перабраўшы склад, не знайшоў я таго, хто ўсё ж такі адсутны. Сябры, калі заўважылі вы менавіта таго, хто тэрмінова з'явіўся на полі, падказваеце. Ну, мабыць, нешта іншае абмяркоўвалі суддзі з прадстаўнікамі клуба Туркспор. Ну, мне насамрэч падказвае, што можа быць і брамнік. Паглядзім потым, звернем увагу, што можа не першы нумар абараняе браму Туркспора пакуль. Бо ў запасе я так бачу Ігор Кулікевіч 12 нумар, магчыма, і ён выйшаў у старце. Ладно, я думаю, не так цікава гэта менавіта заўзятарам нашай каманды. Іх пераважная большасць, упэўнены, я назіраю за гэтым матчам. Так, Да, вот, так, 12. Все ж таки, вось дзе тая праблема крылася, ведаеш, на 34-й хвіліне мы з тобой все ж таки ўрэшце разабраліся, што Іван Праскушкін, якому мы ўжо припісалі некалькі сейваў і упэўненых дзеянняў, а все ж таки не ён сёння на полі. Коска. Это нарушение! Так, як падказвае наш аператор, гэта парушэнне, і мне так падалося. Таксама. Ведаеш, атрымліваецца, што, магчыма, без запаснога брамніка гуляе сёння Туркспор, і спадзяемся, што не спатрэбіцца ягоныя паслугі сёння, все будуць здаровыя і будуць паказваць сябе менавіта на газоне. Не, спадзяемся, што ўсе будуць здаровыя, але ж можна зрабіць так, каб брамнік Туркспора нагуляў на чырвоную картку. Тады гэта было бы цікавей для нас. Таму, мабыць, трэба гуляць так, каб ён сфаліў у сваёй штрафной. Серега, дай им звездулей. Рано еще. Добре, згадаў ты гэта, давай, напэўна, яшчэ прыгадаем тых новых футбалістаў, якія з'явіліся ў складзе Крумкачоў. Можа, пазнаёміш нашых слухачоў, хто ж папоўніў склад Крумкачоў, каго мы абвесцілі літаральна на гэтым тыдні. Так, новыя гульцы нашай каманды — гэта брамнік Мікіта Нікіценка. Яго вы ўжо можаце пабачыць на лаве запасных сёння. Гатовы ён, здаецца, увайсці ў гульню. Баранаў на дорожку той адзначаецца дублем на 35-й хвіліне матча. Ростислав Щеры робіць лік 3-1 і забівае свой, ого, 4-й гол у сезоне. Такім чынам даганяе ён Алексея Баранова і робіцца трэцім бомбардзірам Крумкачоў у гэтым сезоне. Ці маглі мы пра такое падумаць з тобой перад стартам гэтага сезона? Перад стартам, я думаю, маглі. А вось перад стартам гэтага матча хто ставіў на дубль Серага, не ведаю. Фамилия не склоняется. Не перевод. Ну, малойчык, канешне, Ростик. Вельмі мы задаволены яго галом. Дзякуй за гол, а я скончу пра нашых новічкоў.
Апошнім клубам Мікіты Нікітенка быў Энергетык ФСК. Ён згуляў у гэтым сезоне адзін матч, але ж толькі хвілін 6 адыграў Мікіта. І вось другі наш новічок Іван Аскерка, паўабаронца, гуляў пачатак гэтага сезона за Мінску У-18. Чакаем гульцоў на полі. Таму і зычым поспехаў. Сёння на лаве запасных Івана Аскерка мы не бачым, але ж Хіба не бачу. Ёсць бачым, по 13 нумарам, да. Таму чакаем на поле. Штосьці здавалася мне, што я яго не бачыў, але ён ёсць сёння. Да, давай адзначым зноў жа, што ў галевым моманце якраз такі перадачай на Ростислава Серага адзначыўся Сергей Ленько, пакуль якасці асістэнта Сергея выступае, але спадзяюся, неўзабаве ўсё ж такі пабачым і галы ад Сергея. Трэба яму ўсё ж такі наганяць лідараў дывізіёна. Хаця не ведаю, наколькі трэба, ведаеш. Або это все было на карысць каманды, а ці будзе там лепшы бомбардзір дывізіёна з склада Крумкачова ці не, гэта не так істотна. Нагадаю, пакуль, здаецца, Александр Шишко з Юні з 12 мячамі мусіць найлепшы бомбардзір нашага дывізіёна. Так, все верно, найлепшы бомбардзір Іван Шишко. Александр Шишко, да. Александр, прабачце. Сергей Ленько навешвае і не атрымліваецца ў яго гэта дзеянне. Ну і давай, Алексей, скажам, раз мы ўжо вспомнілі пра навічкоў, то і падзячым гульцоў нашай каманды, ўжо былых, хто сышоў з нашага клуба. Сышлі Сергей Кемцоў з сезона 22 года, гуляў ён за нашу каманду, сыграў 31 матч, 8 галоў на яго рахунку. Дзякую, Сергей, за гульню. Было шмат яскравых момантаў. Да, напэўна, самыя важныя галы, якія прыгадваюцца ў выкананні Сергея, гэта давай прыгадаем паўфінал сезону 2022 з Вікторіяй з Марінай Горкі, калі Сергей дублем адзначыўся ў першым матчы. Вось, на вялікі жаль, тады не ўтрымалі мы перамогу. Пасля ліка 2-0 згулялі 2-2. Памятаеш ты той трылер, які быў матч у адказ, і штось Серый, ведаеш, ужо грудзямі спрабаваў замкнуць гэту перадачу, але ж становішча па-за гульнёй фіксуе бакавы. Вось, Сергей Ленько яшчэ раз хацеў яшчэ адзін асістэнцкі бал, але ж не атрымалася. Так, і яшчэ, што запомнілася мне у гульні Сергея Кемцова, гэта тое, што ён шмат пенальці зарабляў для каманды і выходзіў з замены, быў такім джокерам, таму здаецца, будзе не хапаць Сергея і зычым яму поспехаў у яго новым клубе, калі такі будзе. Ну ладно, давай, не буду я разважаць на эту тэму, бо добра не ведаю, што Казюренка прабіваў, але ўпэўнена дзейнічае Брамнік Туркспорт, адбіваючы гэты мяч, і што ёсць магчымасць збегчы ў контратаку. Даніл Сандович прэсінгаваў нашага Януша Ладуцьку, але забірае кантроль над мячом наша каманда. Так, Сеня сзади! Так, Максим Казюренка непрыемна вельмі, здаецца, прабіваў. Там шмат гульцоў было паміж ім і Брамнікам, і добра зарыентаваўся Брамнік Туркспора. Ну, і давай ўжо буду продолжать пра тых, хто пакінуў нашу каманду. Гэта яшчэ Дзяніс Рудзянок, 5 матчаў згуляў, і Алексей Васюк не выйшаў на поле, але ж лічыўся в нашай камандзе і сядзеў на лаве, трэніраваўся з камандай. Скажам дзякую хлапцам і поспехаў у новых камандах. Ну, а пакуль Казюренка на 40-й хвіліне зарабляе чарговы кутнік для нашай каманды, і звярні ўвагу на тое, хто ідзе выконваць гэтую падачу, ці можа розыгрыш у выкананні нашай каманды мы зараз пабачым, так і ёсць. Разыгралі яны з купцікам мяч і працягвае кантраляваць мяч наша каманда. Казюренка шукае футбаліста Крумкачова, але не знаходзіць на вялікі жаль, і Коскі забірае гэты падбор, мусіць адгуляцца з некім з нашых абаронцаў, ці не. Все ж таки пакуль сам кантралюе мяч Коскі, можа хоча выступіць у якасці асістэнта ў гэтай сітуацыі. Не, все ж таки пераводзяць мяч нашыя футбалісты на фланг правы, дзе зноў дзейнічае Казюренка.
Тому що така регулярна практика тягом GTA матчу, Козюренко і Мельник будуть флангами мінятися. Так, здається, що більш все ж таки розпочинаємо атаки праз фланг Максима Козюренки, чим праз фланг Тимофея Мельника. Здається, що є опасні моменти у дзеяннях Максима. А коли казати про те, що Сергій... Ой. Да, спробували зробити пригожосць футболісти нашої команди, але знову ж я за ефективність. І що, Баранов з підбору б'є, але блокують ягоні удари. Що, вельми щільно, вельми велика кількість футболістів на квадратні метри зараз. І що, аут на користь Крумкачов. Так, то, что Сергей Лунько пробивал кутник, не пробивал, а разыгрывал с іншими гульцами. Это, мне здаецца, простое, что у пачатку сезона ввогуле не атрымліваліся кутнікі ці штрафны, ніводнага гола у пачатку сезона не было, а кутнікаў штрафных вельмі шмат было. Вось, і таму зараз ужо бачылі мы галы, так, галы галавой ад, здаецца, Евгена Гардзейчыка, Алексея Баранова, так, але ж все яшчэ не шмат момантаў штрафных пераходзіць у якасць, і вось, здаецца, гульцы і трэнеры прыдумаюць штосьці новае і спрабуюць. Да, я тим часом хотів звернути увагу на чергове становище поза гольною у виконанні нашої команди. Ведеш, є таке відчування. Короче, цікаво мені було поглядіти би статистику, кольки у середньому на угол Крумкачі офсайду отримують за матч, бо вельми регулярно ось наші нападники, ну, футболісти з групи атаки, отримуються, трапити у це становище. На углу хотілося б трошки, напевно, попрацювати у цьому моменті, як Магараді вони трапляли, більш грамотно користалися ось цими можливостями, дійсничаючи на той самій лінії офсайда. Так, нярэдка яшчэ попадае у офсайды яшчэ адзін наш гулец Іван Каленскі, таму успомніўся мне ён, але ж сёння мы яго не бачым нават на лаве запасных. Ці, мабыць, ведаеш, Лёша, чаму яго няма сёння? Падказваць мне, што нейкае пашкоджанне у Івана. Зычым яму як мага хутчэй вярнуцца ў склад нашай каманды. Вось, мінулы матч Мікіта Овсянік прапускаў. Гэты матч, бачыш, ёсць праблемы ў Зайцева з Каленскім. Давай зычы толькі здароўя футбалістам, бо не такі вялікі склад, менавіта вось тых футбалістаў, якія могуць узмацняць нашу гульню, таму зычым кожнаму з іх здароўя, тым больш бліжэй да плэй-оффа, якое, я спадзяюся, мы трапім, трэба быць у як мага больш моцным становішчы. Ну і Мікіта Овсянік таксама сёння не на поле. Так, сёння ён ёсць на лаве запасных, але ж не на поле. Мабыць, таксама яшчэ да канца не восстановіўся, таму берагуць трэнеры Мікіту. Да, ну давай, значит, что матч такі, што можна даць пагуляць тым футбалістам, якія не так шмат гульнявой практыкі атрымліваюць, але магчыма цягам другого тайму, каб атрымаць вось гэты адчуціты тонус, да, Мікіта Овсянік на поле і з'явіцца, а пакуль класна дзейнічаюць нашыя футбалісты на палове Торгспора, і Сеня Старікаў будзе грузіць мяч на каго? На футбаліста Торгспора, і мусіць яшчэ адзін кутнік пабачым мы з табою. Давай азначым, што 45-я хвіліна стартавала, і зусім неўзабаве пабачым мы, магчыма, рэзервовага з табло, якое нам падкажа, колькі ж яшчэ будзе дададзена да першага тайму. Лунько мякенька выдае, але выдае на галаву футбаліста Торгспора. І Колькі б ты хвілін, Лёш, дадаў да матча? да, ну не болей шчыра. Ну, да матча не ведаю, а да першага тайму, ну, хвілінку адну больш бы і накідваў. І вось, бо, ну, давай шчыра скажам, ведаеш, як па правілах прынята, там раней было 30 секунд за кожны гол, як бы за святкаванне гола, то тут 2 хвіліны трэба даваць, але я не думаю, што столькі будзе дададзена. Хаця такім надвор'ем, я думаю, з вялікай асалодай футбалісты пабегалі бы лішнія хвілінкі. Козюренко на правым флангу зноў жа, пакуль ён там замацаваўся і будзе намагацца ствараць небяспеку, але з небяспекі атрымаўся што? Толькі кутнік. Ну, кутнік увогуле гэта небяспечна, так? Ну, быццам бы, да, па азначэнні небяспечна, але не вельмі вынікова атрымліваецца канвертаваць кутнікі ў небяспеку ля брамы суперніка нашым футбалістам. Давай будзем шчырымі, ёсць такая праблема, яе адзначае і трэнерскі штаб. Здаецца, толькі 2 стандартныя становішча мы ў гэтым сезоне скарысталі. Ну, вось так, тое, што я і казаў, што спрабуюць новае, штосьці адбываецца зараз. Гулец Торгспора абмяркоўвае з суддзёй.
За такую колькость... Весь вопрос. Звісно, не зрозуміло, зараз було вельмі довго, Гуля Турспор розмовляв з боковим, по виніку не дали виконати стандартне становище нашій команді у вигляді кутника і дає просто свисток на Не перепинок. розумію таке рішення судді, але ж яно йось. Так, Ну що, давай менавіта просто з тобою озвучимо, хто ж значився голами у першому таймі, який цей тайм скончився з ліком 3-1 на користь нашої команди. Хто ж забивав у складі нашої команди? на 6-й хвилині Коська робить лік 1-0, на 27-й Ростислав Серий, лік 2-1 і на 35-й дубль Ростислава 3-1. І чекаємо вас, сябри, у другому таймі. Да, сябра, я нагадаю, що у перепинку буде у вас можливість поглядіти влог з матчу з Ураджайною, тому заставайтеся на каналі, коли є можливість, заправляйтесь там гарбаткою, кавою і назирайте влог з минулого матча Крумкачов з усім фотка. Сапраўды сёння чакаем мы вельмі цікавы матч, які сёння спроваджаецца не толькі інтрыгай, але і дажджом. Але што сказаць? Всем привет, я Аня. Это новый матч-дэй влог с матча «Урожайная Крумкачи». Ответный матч на Маяковке. Зайдем в раздевалку перед матчем, посмотрим на сам матч, поговорим с ребятами, посмотрим на атмосферу матча. В общем, будет интересно, поэтому поехали. Очередная игра, урожайная. Помню прошлый матч. Да. Били в стену, в итоге проиграли. Потом комментарии там слушаешь, по делу выиграли. Поэтому сегодня нужно по делу нам выиграть. Чтобы там меньше возникало вопросов. Положите мяч в поле, знаете. Мяч будет прыгать, поэтому 2 касания, не надо там удобно в одно, пожалуйста, Женя. Да, здесь удобно должна быть вертикальная передача. Поэтому, ребят, знаете, да, хотим осень поиграть, значит нам уже отступать некуда. Нам нужно набирать свои очки и не отступаться. Никита, сегодня непривычно, что ты не в стартовом составе. Расскажи, что случилось, почему ты на трибуне? Ну, в прошлой игре с Трактором был момент, когда потянул, в общем, связки голеностопа и попробовал тренироваться на этой неделе, но бегать пока очень сложно, поэтому сегодня так. Угу. А какие прогнозы? Через сколько тебя ждать обратно на поле? Я думаю, на следующей неделе уже я точно буду. Буду это время пока лечиться. Думаю, на следующей неделе точно буду. Расскажите, вот Женя 3-й сезон в команде. Да. Как вы оцените его прогресс? Прогресс, естественно, есть, но есть еще к чему стремиться. Надо работать много и много. Что ожидаете от сегодняшнего матча? Конечно, сегодня ожидаю победу, естественно, с хорошим счетом, потому что предыдущий матч, он немножко огорчил, хотя игра была такая довольно рваная, резкая, эмоциональная. Сегодня ждем победу, конечно. Нельзя. Играем в гостях, но болельщики ездят, надо это, Даник. Не забил, да, моменты такие, хочешь, не хочешь, да, ты должен там его вместе с сеткой его, катись, там, не знаю, не подобрал ногу. Я изначально думал, что я не догоню просто его. А что не хотел? Я в последний момент понял, что я просто... Это называется агрессия в штрафной, да? То есть агрессивно, Не владею. Зачем ты владеешь? У вас в голове это не владеет просто.
моментов создали достаточно, да? Значит, нужно реализовывать. Начнем с половины хотя бы, да, Даня? А ты половину реализовал, а нет? Нет. 30%, да? Какой 30? Процентов 15. 20, да? Поэтому готовимся. В воскресенье игра, турспорт, поэтому тоже будет изменение состава. Кто-то будет больше, там, кто меньше играл, поиграет, да. Но опять же, не будем от того, что мы там сейчас выйдем на одной ноге. Неважно, как они там играли там, с энергетиком до этого, все, вы знаете, видите, все будут настраиваться против нас на максимальное самоотдачу. Поэтому все, ребят, всех с победой, молодцы, отдыхаем. Раз, два, три. Жень, прокомментируй сегодняшнюю игру. Ну, выиграли, да, 3 забили мяча безответных, можно сказать. Считаю, по делу, в принципе, могли забивать намного больше. У нашей команды моментов много и достаточно контролировали игру, я считаю, и в центре, и в обороне, и в нападении. То есть тут сегодня все получилось. Вот вначале немножко ошибался. Почему, с чем связано, вот, что так не очень уверенно входишь в игру? Может, где-то там первые минуты чуть-чуть. Это же все-таки матч тут. Ну, как бы не угадаешь. Чуть-чуть не попал, да, там промахнулся по мячу там где-то. Ну, это надо уверенное действие сделать, я думаю, и уверенность приходит. Заслуженная победа сегодня. Не реализовали много моментов, но все равно 3 голов хватило сегодня, чтобы победить. У нас всегда со стандартами была проблема. В матчах, на самом деле, мы забивали только, наверное, 1 раз в Кубке. А сегодня мы опять забили со стандартов. Расскажи, там, кто подавал, потому что как будто бы со скамейки кричали, что должен был Коски подавать, подавал и Лизаренко, и ты. Почему так? Должен был подавать сегодня я и Коски, так как Овсянника не было сегодня Никиты, он у нас является главным исполнителем штрафных всяких. И Женя Лизаренко сегодня решил на правах старшего взять на себя эту ответственность, и вот правым мячом он подал. Ты получил желтую карточку, это у тебя 4-я желтая карточка, получается, что следующую игру ты пропускаешь. Что было в этом моменте? Расскажи. Ну, как судья сказал, что прямая нога, вроде как я опасно играл, хотя на опережение первый сыграл, считаю. Ну, еще на видео посмотрю, то есть я мяч проткнул первый, это он на меня свалил, как бы соперник. Ну, дали желтую карточку, значит, буду пропускать, болеть с трибун за ребят своих. Вот, как будто бы игра была не очень эмоциональной, ну, на самом поле в эти 90 минут, а вот то, что было после свистка, было немножко поинтереснее. Расскажи про эмоции после финального свистка. Ну, там, да, небольшая заводка, можно сказать, была. Все-таки футбол — это эмоциональная игра. Вот говорите, что на поле, может, это не было эмоций, а тут всхлестнули, можно сказать, да. Я вратарю ответил их за его спич, можно сказать. Ну, ответил, это мое личное мнение, я ему сказал в лицо, захотел, поэтому. Ну что ж, заслуженная победа, 3 очка у нас в копилке, в турнирной таблице. 3 гола мы сегодня забили, в общем, было моментов много, нужно еще работать над реализацией этих моментов. В общем, все хорошо, спасибо за просмотр, всем пока!
Што, сябры, вяртаемся на другі тайм матча Крумкачы Туркспор. Нагадаю, другая ліга чэмпіяната Беларусі по футболе, мінскі дывізіён, 12-й тур. Так, не памыляюся я, і пасля першага тайму лік 3-1 на карысць крумкачоў. Гэты матч для вас каментуе я, Алексей Барысевич, і мой сённяшні напарнік Ілля Кураленко. Бачым, неўзабаве у нас адбудзецца, так хочется сказать, безліч замену, бо як мінімум тройная у складзе Туркспора, замена будзе яшчэ ў складзе нашай каманды. Карацей, зараз будзем разбірацца і, я думаю, агучым, у якіх складах каманды выйдуць все ж таки на другі тайм. Так, прывітанне, сябры, з кім не чуліся. З кім чуліся яшчэ раз прывітанне. Так, ужо пабачылі мы, што за Туркспор выйшлі на замену нумар 4 Ілля Банецкі, нумар 14 Владислав Николаенко і нумар 18 Андрей Авіжень. Замест каго пакуль што невядома. Ну, хочется верить, что да, замест футболистов Туркспора. Авіжень прозвище досить знайоме мне. Здається, раней выступал у складе ураджайных гэты футболист. Так само, здаецца, за Энергетик поспел погулять. Вот, по остатніх футболистах шмат не скажу. И так само отбылася замена у складе нашей команды, так ці не? Так, Яшчэ рыхтуецца ўсё ж таки гэтая замена. Бачу, я, што Мікіта Аўсяннік мусіў з'явіцца. Здаецца, нават двойная замена рыхтавалася. Яшчэ Евген Лязаренко рыхтаваўся, але ж пакуль што у нас заменаў няма, не бачым мы. Да, добренько, тады давай вось якраз такі, я бачу, рэзервовы арбітр сігналізуе аб тым, якія замены. Давай все пачакаем, і потым ты все ж таки фіналізуеш, хто замест каго на полі з'явіўся. А я тым часам, калі склад Крумкачоў без зменаў, то давай агучу, якім складзе наша каманда выйшла на гэты матч. Браму абараняе нумар 1 Віталь Загмантович, 5-й капітан каманды Януш Ладуцька, 7-й Коскін Наміката. І што, няма становішча па загульнёву? Ёсць все ж таки. 7-й Коскін Наміката, 8-й Арсеній Старікаў, 17-й Максим Козюренко, 18-й Алексей Баранов, 23-й Ростислав Серый, 33-й Даниил Дорожко, 83-й Тимофей Мельник, 89-й Сергей Ленько и номер 96-й Микита Кухчик. Тренер нашей, галоўны тренер нашей команды – это Сергей Казека. Прадстаўлю ж пакуль што суддзяў, а я пагляджу яшчэ якія замены. Да, непростая задача, улічваючы то, як павольна паказвае гэтыя замены рэзервовы. Так вось, галоўны арбітр сённяшняга матча – гэта Дмітрий Шэўчык, ягоныя памочнікі Антон Ганчарик і Владислав Ляшкевич. Рэзервовы якраз такі Данила Тарахович і інспектор сённяшняга матча Геннадзь Звярок. Что, пакуль мусіць абараняцца наша команда і все-таки з парушэннем правілаў адбірае мяч Максим Харланчук, і наша команда будзе разыгрываць стандартнае становішча на сваёй палове поля. Хуценька это робяць наши футболісты, але не з таго месца распачалі яны якраз такі гульню, і педантам апынуўся Дмітрий Шэўчык і все ж таки попрасіў з іншага месца распачаць сваю атаку наших футболістаў. Януш Ладуцька мусіць задзейнічаць Віталя Загмантовича, трошка не па футбольных канонах у створ брамы дае перадачу на Віталя, але той спакойна кантралюе гэты мяч і ўжо праз правы паўфланг распачынае нашу атаку Мікіта Кухцік, які сёння заменіў у стартавым складзе, я так разумею, Яўгена Гардзейчыка. Калі ўсё добра, то цягам другого тайма Яўген далучыцца ўсё ж таки да нашай трансляцыі і падзеліцца сваімі ўражаннямі пра тое, што мы назіраем сёння на полі, а можа і не толькі пра гэта. Ну што, Элвис контролюе мяч, 8-ка Туркспора, і все ж таки бачу я, што Ілля готовы резюмаваць замену ў складзе Туркспора, тому калі ласка, распавядзі все ж таки, хто замест каго. Так, дадатковы суддзя, мне здаецца, все ж таки зрабіў памылку, але ж, здаецца, я все зразумеў, таму замест нумара 2 Паўла Пахажая, нумара 6 Алексея Скарабагатага і нумара 16 Мікіты Карашкова выйшлі нумар 4 Ілля Банецкі, нумар 14 Владислав Николаенко і нумар 18 Андрей Авіжень. Ну і давай я ўжо увесь склад Туркспора расскажу. Брамнік нумар 12 Ігор Гулякевич, нумар 5 Максим Каневский, нумар 17 Максим Харланчук, нумар 8 Мукудзі Ламба Элвис Антоні, нумар 9 Сандович Даниил, номер 10 Андрей Конопляник, номер 11 Дауран Кулышов, номер 19 Ілля Шарипов, номер 4 Ілля Банецкий, номер 14 Владислав Николаенко, номер 18 Андрей Авіжень, галоўны тренер Гёкхан Джингёс.
Да, і давай адзначым парушэнне правілаў на Тимофея Мельніку. 9-й нумар, гэта Даніл Сандович, якраз таки атрымаў жоўтую картку, можаш, в принципе, занатаваць гэта ў пратаколе. І ёсць магчымасць на небяспечную такую кропку для, можа быць, нават наўпростага удара у футбалістаў нашай каманды. Лынько раецца з Коскі. І нешта задумалі нашыя футбалісты. Магчыма, я кажу, наўпроставы удар можам пабачыць ад Коскі, бо пазіцыя такая троху непрыемная для брамніка, улічы тое, што наўпрост у вочы яму свеціць сонца. Прыкрыў ён свой твар, каб трошку выставіць сценку. Не здзіўлюся я, пабачыўшы удар ад Коскі. Так, Сергей Лунько любіць штосьці прыдумаць, і, мабыць, зараз таксама. На Сеню Старыкова і не атрымаўся удар, дакладней атрымаўся, але быў заблакіраваны. Ну, вельмі доўга прымаў, апрацоўваў гэты мяч Сеня, давай назваць усё сваімі імёнамі, як бы, і ўжо паспелі заблакаваць ягоны удар футбалісты. Ну, ладно, менавіта такі розыгрыш скарысталі зараз нашыя футбалісты. Мы толькі за нейкі крэатыў на поле, але калі гэты крэатыў прыносіць нейкія вось вынікі, гэта нашмат лепш. Так, вось, пакуль ёсць час, сказаў ты пра сонік, атаку ў вочы брамніка. Вось цікава мне, чаму перасталі апранаць кепкі, брылькі, брамнікі. Раней яны часта гэта рабілі, а зараз гэта не папулярна. Ну, такая, здаецца, мода больш 90-х была, да? Регулярна практыкавалі гэта брамнікі ў тыя часы. Мне неяк з англійскімі менавіта брамнікамі гэта асацыюецца. У мяне, ведаеш, за Львом Яшиным асацыюецца, хаця, здаецца, не заўжды ён гуляў у кепцы. Ну да, у яго ўжо быў такі свой адмысловы брылёк, трошку не такі, як мы звыкліся з табой бачыць. Ну ладно, у нас свой Леў Яшин ёсць. Давай, напэўна, згадаем Віталя Зыгмантовіча. Здаецца, MVP мінулага месяца, атрымліваецца MVP ліпеня. Віталь Зыгмантовіч 3 матчы правёў, калі не памыляюся я, 2 з іх на 0. Ну, звыш выдатную гульню паказвае Віталь Зыгмантовіч у апошніх матчах. Не хочацца яго сурочыць. Класна дадае ад матча да матча. Хочацца верыць Віталь. Вось, каб, ведаеш, яго падтрымала абарона нашай каманды, то можна было быць нашмат больш спакойнымі нам, бо давай прыгадаем забіты гол у браму нашай каманды ў першым тайме, як фішачкі, як я выразіўся ў першым тайме, абышоў, хто там, дзесятка, здаецца, это быў Андрей Канаплянік нашага, Януша Ладуцьку і Мікіту Кухціка. Карацей, не вельмі прыемны момант, давай адзначым гэта. Так, я шчыра скажу, ўсё ж такі не хапае мне сёння на поле Яўгена Гардзейчыка, так, вось першы, здаецца, мне так хочацца верыць, калі бы Яўген быў на поле, то гала б не было. Вось, а калі казаць пра Віталя Зыгмантовіча, так, ён не толькі MVP па меркаванню нашых заўзятараў, MVP ліпеня, але і MVP ліпеня па майму меркаванню. Сапраўды круты перформанс ён паказваў у гульнях ліпеня. Да, наогул матчы з юні мне прыгадваюцца, канешне, што Віталь там рабіў. Гэта, ну, просто мне, напэўна, здаецца, адзін з самых яскравых матчаў за апошнія сезоны на маёй памяці. Так, её не пашкадавала, што не ўзяло Віталя ў свой клуб. Ведаеш, той же Роман Бабаев, опусціўшы паміж ножак ад нашай каманды, это такое чарговае пацверджанне, што, ну, вялікая страта для юні, я ў гэтым упэўнены, але мы можам толькі радавацца, што наш склад узмацніў Віталь Зыгмантовіч. Былі да яго пытанні, не будзем пра гэта ўжо казаць у першых там перадсезонных матчах, але вось, ну, прагрэс відавочны. А і ў першых там 2 матчах, якія мы прайгралі, былі пытанні да Віталя, але ж, ну, набраў форму, і таму ён ужо спас нас нашмат болей, чым зрабіў памылак, таму гэта круты, так скажем, трансфер, так? Ну да, шкада трошку, што не шансуе са здароўем у гэтым сезоне Алексею Дашкевічу. Было цікава таксама было б паназіраць за такім вось, ну, за такой канкурэнцыяй, да, відавочнай з боку Алексея. Класна, ён паказваў сябе ў першых матчах перадсезонных, пакуль не атрымаў пашкоджання, ведаеш, аднавіўся, пачаў трэніравацца. Лынько зачэпіцца за меты мяч ці не, але ў любым выпадку становішча па-за гульнёй запальвае бакавы. Так, пакуль што не бачылі мы нашага новага брамніка у гульні. Нагадаю, Нікіта Нікіценка, новы брамнік Крумкачоў, але ж сёння ён сядзіць на лаве. Калі яшчэ заб'ем некалькі галоў, то, думаю, мабыць, і на поле можам пабачыць яго. Але ж пакуль што толькі 3-1, здаецца, у такі лік не выпускаюць
на замену Брамнику. Так, тим часом асістент головного тренера Владимир Бушма розмовляє з двома футболістами, які неўзабаве, я так розумію, з'явяцца на полі. Євген Єлізаренко і Мікіта Овсяннік увойдуць у гэты матч цягам бліжэйшых хвілін, наколькі разумею я, і нешта вельмі доўга і так канцэнтравана Владимир Бушма тлумачыць нашим футболістам. Магчыма, нейкія такія і тактычныя змены адбудуцца, а не проста замены па пазіцыі будзем назіраць мы, але сябры гэта пазней, калі футболісты ўжо з'явяцца на полі, пакуль разлічваем на тых 11, якія пакуль склад нашай каманды прадстаўляюць на полі. Зазірну я тым часам у трансляцыю, што там у нас у каментарях у чаце адбываецца. Так, сябры, просім вас каментаваць, ставіць лайки, рабіць данаты, калі ласка, гэта вельмі нам дапамагае у прадвижэнні нашага канала, таму калі ласка, рабіць гэта і чакаем вашых каментароў зараз, каб абмеркаваць што-небудзь цікавае. Надвор'е, гороскопы, прогнозы, все что заўгодна, да. Ведаеш, так, там, хто по гороскопу, Олимпиаду давай обмеркуем. Микита Овсянник, так. Олимпиаду, ну, Испания, так, выиграла футбольный турнир на Олимпиаде. Яскравая гульня, што... Да, ведаеш, в дзяцінстве мусіць все трансляцыі з Олімпіяды глядзеў я, а зараз няма ніякай матывацыі глядзець гэтае відовішча, бо не заўзею я за нашых спортсменаў, але ладно, гэта мы пра іншае кажам. Мы сёння заўзеем за крумкачы, робім гэта аддана, шчыра, эмацыйна, часам трошку, а вось і двайная замена. Дае дазвол на яе галоўны арбітр. Нагадаю, сённяшні матч Дмітрий Шэўчык абслугоўвае, і Мікіта Овсянік на полі з'яўляецца замест Тимофея Мельніка. Давай падзячым гэтага футбаліста. Дзякуй за гульню. І Євген Єлізаренко таксама з'явіцца на полі. Замест каго? Я бачу, што поле пакінуў Сергей Ленько. Цікавая замена. Да, значит, пэўныя трансфармацыі адбудуцца у нас на полі, бо Ленько свою пазіцыю ў нападзенні мусіць некаму саступіць. Серый і дорожка наперадзе. І дорожка, так. Цікоцкі дорожка побачым. Ой, а можа нейкі сюрприз побачым ад трэнерскага штабу? Можа Єлізаренко бачыць пакуль на пазіцыі Ленько дзейнічае? Так, выходзіў у атакуючага абаронцу Лукашевич недавно, і зараз, мабыць, таксама хутка побачым яго на полі. Але ж зараз мы бачым Мікіту Овсянніка і Євгена Єлізаренка. Так, вось сказали мы з тобой, што трэба даваць гуляць гульцам з не асноўнага складу, але ж вось бачым мы і Мікіта Овсянніка, і Євген Єлізаренка, скажем так, гульцы асноўнага складу крумкачоў сёння, ім вырашыў даць час Сергей Козека. Ах, ледзь не замкнуў Коскі гэту падачу ад Мікіты Овсянніка, а вось Козюренко мог адзначыцца першым голам за крумкачоў. Адзначым, што ў першым тайме Козюренко на свой рахунак запісаў асістэнцкі бал, а зараз мог зрабіць 1+1 сваю статыстыку. Але ж не. Ну што, ёсць якія новыя каментары? Ну, пішуць, што галоўны лідар гуляе. Я трошку не разумею, пра каго гэта ідзе размова. Можа быць, гэта рэакцыя, не ведаю, на з'яўленне Овсянніка ці Єлізаренкі. Халера яго ведае, сябры удакладняеце трошку, пра каго ідзе размова. А можа, гэта наогул заўзятары туркспора ў нас з'явіліся і пра нешта сваё разважаюць. Ну што, Элвіс з мячом, але трошку доўга ён думаў пра жыццё і пачуцці, і з гэтым мячом все ж таки ён не сустрэўся, не забірае яго пад кантроль каманда Туркспор, якая сёння выступае, нагадаю, у чырвоных футболках, крумкачы ў чорным, на вялікі, ну так, на ўсялякі выпадак, прыгадаю я. І што? Распачынаем. Дорожка з Старікавым ўзаемадзейнічаюць класна на правым флангу. Єлізаренко! На самым пачатку 57-й хвіліны Євген Єлізаренко адзначаецца сваім голам. Зазірну я якраз такі ў статыстыку Євгена, бо, скажу шчыра, не памятаю я, колькі галоў на рахунку гэтага футбаліста цягам сезона. Здаецца, один гол все ж таки быў на рахунку Євгена. Так, сапраўды, супраць Макслайна 2 забіваў Євген, значит, другі ягоны гол у чэмпіянаце. Недарма выпусціў Сергей Козека Євгена, таму забівае.
Слухай, тебе не падалося мне, што сігналізаваў на лаву запасных жест такі быццам бы замена трэба Евгену Елизаренко, ці это мне здалося, што такі жест? Ну, мабуть, так. Оператор показывает, что Евгений Елизаренко показывает, гол забил, можно и на лаву вертать. Сподеемся, никаких травм нема. Ну да, ведаеш, магчыма, это такі футбольны гумар, да. Так, бегай, Евген, нормально. Маур зрабіў сваю справу, Маур можа адпачываць. Ну что, мабуть, дубль. Зараз же треба забить и все. Не, дубля праз хвилину не будет у Евгена, потому что мяч не з аута, так, некий фол был, здається, у Туркспор, у нашей команды Туркспор. Там, здається, знову рукою згуляв ніхто з наших футболістів, Максим Кузяренко, може бути, на тим флангу був у той ситуації, але добре, що без попередження, здається, обійшлося зараз. Ну що, 4-1 досить упевнено ліг на користь нашої команди. Зараз уже не ведаю, наколькі Туркспор буде імкнуться реабілітуватися в гэтым матчі, бо все ж таки велика перевага на користь нашої команди, а ми чекаємо, що наші футболісти ще не кидають. Ой, блин, что такое? Данил! Да, дорожкам ще треба сходити нам у ближайшую церкву, поставити свічку за Даніка сьогодні, бо пакуль він не користає своєю можливістю. Бачили ми у влогу у перепинку про те розважання Сергія Козяка про те, наколькі виніково користає своєю можливістю Даніл Дорожка, 20-30%. У мене такі лічби озвучив Сергій Козяка, ну пакуль сьогодні не на узровні 0%. Так, не лег мяч на ногу Данілу, і не ведаю, чи бачив ти Льоша, але він після свого удару так само показав на лаву, що треба заміна йому. Але ж так само, це, думаю, некий гумор. Ну, слухай, коли сигналізував про заміну Даніла Дорожка, давай я ще так трошки пробігуся по лаві запасних нашої команди, хто ще може з'явитися. 19-й номер Брамник, Микита Никитенко, Овсянник уже на полі з'явився. 10-й Павел Геров, досить неблаго вийшов на заміну у матчі супроти Уроджайни. Новий футболіст Іван Аскерка, номер 13, Елизаренко уже на полі, уже новий голом означився, 44-й Олексій Євзрезов, 77-й Вячеслав Попава, 79-й Єгор Антонович і 99-й Артур Лукашевич. Ну, я особисто, напевно, Єгора Антоновича на полі чекаю. Цікаво було поназирати за його діяннями, бо досить неблаго показував тягом минулого сезону себе Єгор, навіть 6-7 голів настріляв за минулий чемпіонат і класно виходив на заміну, як мені здавалося, по моїх особистих ураженнях. Так, але ж ось у гэтым сезоне травмы не даюць раскрыцца Егору. Але ж спадзяемся так, што ён разграецца, разбіваецца і цягам часу бачым яго і ў асноўным складзе Крумкачоў. А пакуль што апасны штрафны у нашай каманды. Вось я з мячом стараецца бегчы ў контратаку. І не атрымалася нават другім тэмпам, гэтая контратака Туркспора. 15 хвілін адгулялі ў другім тайме футбалісты і ўжо мусіць такая знакамітая 60-61 хвіліна настае, калі мусіць адбывацца замены. Чакаем мы, але не бачу, каб размінаўся актыўна нехто з нашых футбалістаў. Я, здаецца, бачу Вячеслава Попава, да. Размінаецца і, можа быць, хутка з'явіцца на полі былы футбаліст Серабранкі, а пакуль разыграюць футбалісты нашай каманды. І Овсянник па левым флангу выконвае прастрэл, але з другой спробы ўсё ж такі Ігор Гулякевич, які сёння тэрмінова з'явіўся на полі, забірае гэты мяч. Ігор Гулякевич, гэта я пра Брамніка Туркспора. Доўга мы з табой вылічвалі ў першым тайме, хто ж ўсё ж такі з'явіўся па-за планам, і быў гэта Ігор Гулякевич. Что там было? Так, непонятно, что отбылось на поле, чему мяч отдали Туркспору, але мяч отдали. Ну, ці ретроградны Меркурий, нешта такое адбывалася на полі, не ведаю я дакладна. Так, яшчэ наши гульцы пабеглі размінацца. Бачу я Ягора Антоновича і яшчэ кагосьці не бачу. Хто гэта, але ж ужо будем казаць пра замены пазней, калі яны будуць адбывацца. Да, ўсё гэта нагадаю пад кіраўніцтвам нашага новага трэнера па фізічнай падрыхтоўцы Канстанціна Куімова. Костя, мусіць, знайшоў сваё месца ў складзе нашай каманды. Вельмі рады гэтаму прызначэнню, бо
Ведаеш, пачыналі, так давяралі размінку футбалістаў, а цяпер ужо паўнавартасна, афіцыйна. Костя займаецца гэтай сваёй непростай справай. Так, некалькі матчаў таму ўжо, здаецца, першы матч у такім амплуа у Косці быў супраць Дняпра ў кубку. І з гэтага моманту ён ужо афіцыйна трэнер па фізічнай падрыхтоўцы клуба Крумкачы. Чарговы кутнік пабачым мы. Пакуль што сёння нічога не атрымалася з кутнікаў, але ўжо трэба забіваць час перамагаць. Яшчэ адзін, так? Ну, які ўжо па ліку? Ці лічыў ты, Лёша? Да плюс-мінус 15 ўжо за гэты матч, як мне здаецца. Тотал больш 10 дакладна прабіла наша каманда. Перакананы я ўжо, да. Хаця, зноў жа, калі ёсць тыя, хто падлічваюць гэту статыстыку, буду ўдзячны, калі выправіць мяне. Это так, асабістае ўражанне. Ну што, Аўсянік можа грузіць у тую зону, дзе мусіў быць Коскі, але трошку непаразуменне ў выкананні нашых футбалістаў. Задумка класная, але, ведаеш, не прачытаў гэтае дзеянне ад Аўсяніка Коскі і досыць позна стартаваў. А так магло быць вельмі прыгожа у выкананні нашых футбалістаў. Так, ну, нядаўна выйшаў Мікіта пасля траўмы і, мабыць, трэба яшчэ паразумецца хлапцам. Ці ёсць, мабыць, што-небудзь цікавае ў каментарах? Ну не, досыць неактыўна сёння каментуюць гэты матч нашыя гледачы, таму сёння, ведаеш, мы з табой мусім самастойна разганяцца, шукаць сабе тэмы, але я так разумею, хутка да нас цягам, можа, дзясятка хвілін Еўген Хардзейчык далучыцца, таму, сябры, калі маеце нейкія пытанні да Еўгена, можаце накідаць з вялікім задавальненнем. Адрасуем іх Еўгену і хай ён адказвае на іх. Так, пакуль што, здаецца, крыху запаволілася гульня, так. Давай прыгадаем, на якія матчы чакаюць каманды ў наступным туры. Крумкачоў, калі я не памыляюся, чакае сустрэча супраць Энергетыка, і давай адзначым, што літаральна вось зараз, на сённяшні момант, гэта мусіць наш галоўны канкурэнт за плэй-офф, як бы гэта не гучала, бо трактар патэнцыйна -6 саступае, калі мы ўсё сваё возьмем, а Энергетык на 3 пункты адстае ад нашай каманды, таму вось так трошку можа быць нечакана, але каманда Паўла Валчэцкага робіцца адным з галоўных прэтэндэнтаў на плэй-офф. Так, але ж трэба перамагаць Энергетыка, я думаю, больш упэўнена мы засталбім за сабой другое месца. А так, зараз момант. Ой, ну вось. Толькі што мы з табой крыху пажурылі нашу каманду, што не забіваем спутнікаў і забіваем спутніка. Хто? Кухцік мне падалося, так? Ну, скажу шчыра, я наогул глядзеў у той момант у тэлефон, прызнаюся шчыра, але так разумею, да, сапраўды Мікіта Кухцік з падачы Мікіта Аўсянніка робіць лік 5-1 на 65-й хвіліне, але зноў жа сёння ёсць у нас трансляцыя. Можа мы з табою пераглядзець якраз такі гэтую сітуацыю, але ўсе віншавалі Мікіту Кухціка. Так, вельмі шмат нашых гульцоў было у гэтым моманце ля мяча, таму не так проста зразумець, хто забіў. Не, 96-й Мікіта Кухцік все ж таки голам адзначыўся. Дзякую, скажем, нашаму аператару, і ён уважліва сачыць за гульнёй і адразу зразумеў, хто забіў. Микита Кухтик! Никита Кухтик! Никита Кухтик! Никита Кухтик, номер 96! Так, ну вось Мікіта доўга не гуляў у асноўным складзе. Сёння замест Еўгена Хардзейчыка выйшаў і забіў гол. Малайчына Мікіта. Атрымліваецца, ведаеш, гэты гол зрабілі два Мікіты. Падача Мікіты Аўсяніка канвертавалася ў 5-ты гол. Ну, лепш праводзім і дакладна гэты матч. Матч першага кола супраць Торгспора. Нагадаю, тады скончылі каманды з лікам 1-0, дзякуючы адзінаму аўтаголу. А вось сёння перавага больш відавочна і чарговая, там 27-28 становішча па-за гульнёй запальвае бакавы. Так, ведаеш, ужо мы не ўтрымлівалі лік 3-1 з трактарам у гэтым сезоне, а вось лік 5-1, я думаю, мы зможам стрымаць, і я думаю, што перамога павінна быць сёння ў нашага клуба. І давай адзначым яшчэ той факт, што Мікіта Кухцік адзначаецца першым голам за Крумкачы. Віншуем яго з гэтай падзеяй.
Так, а пакуль што замена яшчэ адна у Аўтар голу ў матчы першага кола. Віктор Шаўкун, той самы, які забіў аўтагол у сваю уласную браму. Таму зычым яму менавіта паўтарыць свой поспех. Хаця ладно, не будзем ужо такімі з'едлівымі, шчыра кажучы, пакуль і ў нашай каманды добра атрымліваецца сёння адзначацца галявымі дзеяннямі. Так, здаецца, хутка будуць і ў нас замены. Так, няхай нашыя хлапцы, якія выходзяць на замены, забіваюць. Гэта лепей, чым аўтагалы, здаецца. Да, і давай, значым, замест 11-га нумара выйшаў Віктор Шаўкун, а пад 11-м нумаром гуляў у нас такі туркменскі легіянер Дауран Кулышоў. Што, Сеня Старікаў, я думаю, ўжо будзе рабіць падачу ў штрафну, але ж не. Адгуляўся з Казюренкам, які ўсё яшчэ на полі. На далёкім ад нас флангу ён дзейнічае, таму, ведаеш, так ёсць такое ўражанне, што я на яго пакрысе забываюся. Ну, ведаеш, здаецца, калі Максім гуляў з Тимофеем Мельнікам, ён быў галоўным распачынальшчыкам атак, а калі выйшаў Мікіта Аўсянік, то больш праз яго фланг гуляюць крумкачы. Ну, такое ўражанне ў мяне. Да, і калі што, нам там накідалі пытанняў для Еўгена Гардзечка, таму звернем на гэта ўвагу, але пазней пра гэта, была магчымасць у нашай каманды рабіць лік, ну зусім непрыгожым для Туркспора, але ж не скарысталіся гэтай магчымасцю, калі казаць ужо пераходзіць на персаналі, то гэта быў Даніл Дорожка, якого гэты матч, давай адзначым, мы будзем шчырымі, не вельмі атрымліваецца. Так, але ж хацелася ўсё ж такі, каб атрымалася забіць у Данііла. Ну, это калі заб'ем сёння, то працягне сваю серыю, пакуль 2 матчы запар забівае Данііла, сёння можа падоўжыць гэту серыю да 3 матчаў. Не ведаю, не валодаю статыстыкай, на якія наогул у крумкачоўскай гісторыі самыя доўгія такія выніковыя серыі, можна будзе пра гэта пашукаць інфармацыю неяк. Але каб была на то нагода, што Елизаренко бісіклетай на 69-й хвіліне робіць лік, ну зусім непрыгожым 6-1. Я спадзяюся, што трапіла гэта у нашу трансляцыю, у відэа нашай прэс-службы. Класна было перагледзець гэты момант, бо это такая, ну, можа, не самая моцная бісіклета, якую я бачыў у сваім жыцці, але тым не менш, удар нажніцамі. Ну, дубль у Елизаренко, так, ён да нашых лепшых бомбардзіраў ўсё бліжэй і бліжэй. Вельмі добра выйшаў ён на поле замены, таму дзякую Евген за галы. І так, паслухали ми, як дзякуюць Елизаренко на трибунах. Ну і ось про те, що ти казав, у такий лік треба випускати більш гульців, давати практику нашим гульцям. Тому якраз зараз і будуть заміни. І гэта круто, що хвилин 20 яшчэ погуляють наші гульці. Ну давай звернем увагу, што страляюць нашы футболісты сёння дуплетамі. Быў дубль ад каго ў першым тайме? Ад Ростислава Серага, а тут цягам другого тайма, нават цягам 10 хвілінак, мне здаецца, Евген Елизаренко дублем адзначаецца. Так, таму... Так, Серый, все верно, Серый забивал. Дубль и... Так, выходит, наконец-то. Ну, тады чакаем дублю ад Коски і ад Мікіты Кухціка, да, каб ужо так было на 4 дублю ў складзе нашай каманды. Ладно, не так это важно. Пакуль назіраем і падачу, але падача тая не атрымалася, ці ўсё ж уратаваў гэты мяч? Не паспеў Мікіта Кухцік. Ой, Мікіта Аўсянік, прабач, уже блытаюся я трошку ў футбалістах. І давай адзначаць замены. Нумар 17 Максім Казюренко поле пакідае, замест яго з'яўляецца Ягор Антонович. Хто ж яшчэ поле пакіне ў складзе нашай каманды? Бачу, што поле пакідае Ростислав Серы, магчыма, замест яго з'явіцца нумар 99 Артур Лукашевич. І таксама на полі з'явіцца Вячеслава Попава і заменіць ён каго? Не паказаў яшчэ. Даніла Дорожку заменіць ён. Не атрымалася ўсё ж такі у Даніла сёння забіць. Спадзяемся, атрымаецца у Славы Попава. Старікаў на Коске, той на свеженького Славу Попаву, але не атрымалася дазмагацца і выдаць класную перадачу ў Славу. І мусім ужо мы
Со свае паловы поля распачынаць гэту атаку будзе яшчэ замена ў складзе Турспора, але адпраязны не так істотна, не так важна гэта для нас. Давай падзячым тым футболістам, якія поле пакінулі. Так, все ж таки лік 6-1, а значить гульня была добрая. В складе футбольного клуба «Крумкачев» были... Скажу шчыра, ідучы на сённяшні матч, я ведаю, чакаў, можа быць, што сёння атрымаецца зазнаць самую буйную перамогу ў гісторыі Крумкачоў, але не забываўшы пра тое, што не варта недаацэньваць суперніка, і так і атрымалася, да? Прыгадаю, што цягам першага тайма лік пэўны час быў 1-1, а пакуль адзначым замену у складзе Торгспора. На поле з'явіўся нумар 15 Станіслав Сорока і замяніў ён нумара 7 Максіма Харланчука. Ведаеш, вось самая буйная перамога у гісторыі Крумкачоў, гэта все ж таки я не то, чтобы не чакаў, але ж пасля першага матча у якім мы забілі толькі 1 гол, я і думаю, што, мабыць, сёння будзе не так проста, але ж шмат галоў я все ж таки чакаў. Ну і дачакаўся. Ну давай будзем шчырымі, цяжка наша каманда ўваходзіла ў гэты сезон. Коцке! Што гэта, удар ці галявая? Ні тое, ні другое не атрымалася зрабіць у японца. Але мусім забіраць мой падбор, не ўсё ж таки аут на карысць Туркспора зараз. Так, немало легіянераў у Туркспора, вось у нас ёсць толькі один легіянер, Коцке Намиката з Японіі. І сёння ён забіў гол. Першы гол у матчу, гэта вельмі важна. Тым больш хуткі на 6-й хвіліне. Да, вельмі важна хутенька распачынаць, адкрываць лік у матчах, бо цяжка гэта давалася нашай камандзе на пачатку сезона. Слухай, давай яшчэ адзначым тое, што вось ты прапушчаны гол ад Торгспора. Вельмі мала мы прапускаем у першых таймах. Ногул Трактор быў першай камандай, якая забіла нам у першым тайме цягам гэтага сезона. І вось такая, ведаеш, ужо непрыемная традыцыя намячаецца тут дома прапускаць у першым тайме цягам другого кола. Спадзяюся, што эта традыцыя не працягнецца. Так, тым больш, што хочацца паболей сухіх матчаў для Віталія Сігмантовіча. Тым больш ён заслугоўвае. Гэта відавочна, а пакуль ледзь не заграўся ў гэтай сітуацыі Ігор Гулякевіч. Слава Попава так прессингаваў досыць высока, максімальна высока брамніка Торгспора. Але ж не выціснуў з гэтай сітуацыі гол. А пакуль чарговы падыход у выкананні нашай каманды, у Артура Лукашевіча перадача не атрымалася. Ой! Ну, можна было забіваць, але ж не крыху удача была не на нашай стороне. Што, Елізанька робіць заход на трэці гол ці не? Що ж такі, да, перадачу на Антановича, той не выходзіць пераможцам з гэтай мікрадуэлі, і Туркспор ці выйдзе ў сваю атаку. Класна Баранов у падкаце дзейнічае. На Лукашевича, той на Елізаньку. Ну што, ёсць? Не, заход на галявую у Яўгена і не трапляе мяч у браму пасля удара Славы Попавы. Ну, знов, здаецца, быў нейкі такі выхад 1-1, так, але ж не атрымалася. Але ж яскрава выходзіць Попава, так. Антанович на самым пачатку 76-й хвіліны. Ягор адзначаецца сваім першым голам у сезоне, калі не памыляюся я. Ведаеш, у сезоне мінулым нашмат хутчэй атрымалася размачыць свой асабісты рахунак у Ягора. Нагадаю, у мінулым сезоне ён ажно ў самым першым матчы для нашай каманды, у самым першым туры адзначыўся голам, а тут толькі вось у 12-м туры. Круто, што атрымалася забіць. Спадзяемся, што больш пачне забіваць Ягор. Да, калі Ягор Антанович пачне зараз набіраць форму і пад плэй-оф падыдзе ў класных кандыцыях, гэта пойдзе толькі на карысць нашай камандзе, бо, ведаеце, сябры, трошка перажываю я за тое, што не было такіх відавочных класных падпісанняў, можа быць, там футбалістаў ўзроўня там першай лігі у нашай каманды, бо, ну так, назіраў я, як узмацняліся іншыя каманды, таму ёсць асабіста ў мяне пэўнае перажыванне, таму вось за кошт таго, што буду дадаваць футбалісты дзейнага складу, такія як Ягор Антанович, можа там Слава Попава, можа быць, гэта і ёсць наша ўзмацненне на гульні плэй-оф, у які, я спадзяюся, мы ўсё ж такі трапім. Хацелася пабачыць, хацеў сказаць, еўракубкавую восень, ну, плэй-офную восень нашай камандзе, бо класная гэта традыцыя цягам мінулых сезонаў, выходзіць у плэй-оф, даходзіць да
фінала і трошки поподорожнічаць по країні, бо вельмі любять виправи наші заўзятары, да і асабіста я ў тым ліку. Ну што, я так разумею, зусім неўзабаве да нашай трансляцыі далучыцца Яўген Гардзейчык, а пакуль ёсць магчымасць зрабіць лік 8-1 у нашай каманды. Так, привитание, привет, Женя. Что, как тебе игра? Да, всем здравствуйте. Ну, игра по счету, я думаю, устраивает не только меня, и всех. А так, содержание игры, ну, в целом нормально, ребята стараются забить как можно больше. Мне все нравится. Как тебе игра сегодняшняя центральных защитников? С тобой было бы лучше? Ну, у нас как бы все равны, все друг друга заменяют. Я думаю, что ребята, да, они там немножко прозевали гол этот, но молодцы. Не, все хорошо. Мне все нравится. Ну да, вот как раз первый гол показалось, что чуть-чуть там не разобрались, получилось обыграть. Ну да, возможно, что быстрый гол забили, где-то почувствовали, может, самоуверенность какую-то, и так и получилось, что прозевали. Но зато Никита Кухтик в итоге реабилитировался, забил гол. Да, заменил тебя немного. Да, я очень рад, что он забил, потому что у него тоже, как и у меня в этом сезоне, был первый гол за нашу команду. Ну, я рад, что он забил. Но ты в этом сезоне, как минимум до этого матча, был один из лучших бомбардиров команды. Так, сейчас тебя уже подогоняли, тот же Женя Елизаренко. Поэтому тебе нужно будет все-таки забивать больше. Ну да, пускай лучше наши атакующие ребята забивают, а мы будем оборонять. А что ты можешь сказать вот про то, что не очень получаются хорошо угловые, штрафные? Ну, мы как бы это все тоже наигрываем на тренировках. Где-то, да, не получается подача, хотя у нас много ребят высоких, много кто умеет головой играть. Ну да, тем более, что сегодня все-таки удалось забить с углового, поэтому, мне кажется, в последних играх налаживается уже. Да, вот мы немножко поменяли, наверное, подающего уже второй, по-моему, сейчас тоже Коски навешивал, Не, да? по-моему, как раз Никита Овсяник. А, да, Никита, я просто не заметил. Просто прошлую игру Коски, я знаю, подавал, мы же тоже со стандарта. Оп, сейчас момент опять был, да. Да, мне кажется, да, нужно все-таки еще можем, как говорил Леша, рекордный счет сделать, поэтому надо забивать еще А какой больше. рекордный, я просто не в курсе. Все, торпеда 9-0. А, 9-0, вот да? тому. Ну да, время есть еще. Да. 2 мяча на поле сейчас. Ну, если один мяч не мешает, насколько я знаю правила футбола, то можно и с двумя играть, да? Да. Вот. Ну, Женя, еще вот такой вопрос. Играем мы в последние матчи с 4 защитниками, но много матчей в этом сезоне в 3 защитника. Как тебе лично удобнее и больше нравится играть? Ну, мне в целом и в 3 защитника, и в 4 нормально. То есть тут уже тренерский штаб все выбирает. Вот сейчас момент. И нет. Спасает. Ну, хорошо перекидывал, красиво. Хотя можно было передачу, наверное, отдать. Ну да, но мне кажется, мог забить. Уже там с ленточки спас игрок Туркспора. Короче, тебе не сильно важно, да? Как Да, играть? мне главное, чтобы у нас игра получалась, чтобы результат был так. Мы же как бы результат приносили, как и в 3 защитника выигрывали, так и когда в 4 играли. Тут уже тренеры наши подстраивают под соперника схемы. Ну, все равно, знаешь, как будто бы есть же позиции, где... Ой, Евгений! Браво, Евгений! Так, на 80-й минуте хет-трик у Евгения Елизаренко, еще из замены, тем еще красивее это. Но это прям хороший перформанс. Да, еще стоит подметить, что Евгений с замены вышел. Да, То есть хитрик да. с замены, это тоже редкость. Итак, а сейчас у нас еще новая замена. Номер 10 Павел Геров вместо Арсения Старикова. И номер 13 Ивана Скерка. Первый матч. Вместо кого, Леш? 96-й Микита Кухтик поле покинул. Да. Головная замена. Все 7 замен скористав Сергей Козяка на сёння. Ось, і давай адзначым, слухай, Ілля, може з тобой пригадаем, хто апошні раз у Крумкача хитрик-то оформлял. Я ведаю, што Сашу Яцкевича пригадываю 2 гады тому.
Мне ще Фастаўца прыгадваюць сапраўды. Не, мусіць, Яскевіч быў апошнім, это было Куратник, возможно, Артем еще А оформлял. калі это было, Женя? Возможно, в сезоне 2022, мне кажется, Куратник оформлял. А може і Линец, Торпеда. Да, сябры, подказывайте в комментариях, кто апошні у Крумкача хитрик забивали. Докладно можно сказать, что это первый хитрик нашей команды в этом сезоне. В этом сезоне Тут мы точно. не помылимся докладно. Поле покинуто, номер 8. Вышел на поле новичок команды Ивана Скерка. Женя, что ты можешь сказать про наших новичков? Ну, хорошие ребята, стараются, молодые. Вот сегодня у них есть возможность показать себя. Даже 8 минут вот дали, да, все равно нужно себя показывать максимально. На тренировках стараются, вжились вроде хорошо, ну как вроде, вжились хорошо в коллектив. Ну, в принципе, у нас такой коллектив, у нас все, кто приходит, быстро своими становятся, поэтому все хорошо. Ну вот, да, как раз такие матчи тем и хороши, что еще больше минут есть поиграть у игроков не основного состава. Как раз, Женя, в этом сезоне ты стал уже 100% игроком основного состава. Фу-фу, да. Да, и вот вообще 3 сезона в команде, ты один из самых старожилов, да, в команде. Что скажешь, в какой тебе больше нравилось сезон за команду Да, играть? честно, каждый сезон классный по-своему. Вот 2 сезона мы до финала доходили. Единственное вот негативное, что проигрывали. А так, как бы, ну, мне классно во всех сезонах было. И в первом коллектив был хороший, тоже такое. Команда у нас была как бы и молодых, и опытных, да, Кирилл Павлючик, Саша Яцкевич. Второй сезон тоже ребята пришли, Сергей Ланько, там, Вадим Прокопенко усилили второй круг, то есть интересно было играть. Сейчас тоже коллектив, игра, то есть, ну, все нравится, все устраивает. Ну вот, а если говорить про тебя, вот что поменялось, что ты вот так заиграл, ну, очень крутую игру показываешь, неоднократные VP-матчи, да? Почему вот получилось поменять? Ну, тут как бы мне сложно ответить. Ну, тут только тренироваться и стараться показывать себя и в товарищеских играх, и на тренировках, и на матче. Ну, это банальный ответ, но по-другому я не знаю. Ну, так и есть, да, видимо, поэтому где-то, может, там опытности не хватало, где-то, может, в чем-то прибавил, в чем-то убавил. Ну, спасибо, шансы дают, стараюсь как бы играть. Сейчас, к сожалению, пропускаю из желтых карточек. Ну, насколько я знаю, что для центральных защитников желтые карточки — это довольно частая тема. Ну да, где-то там я ногу не успевал убрать в некоторых моментах. Не, были там 2 карточки, по-моему, даже глупые. Ну, это же тоже игра тут. Где-то можно и с большим счетом получать карточки, тут не угадаешь. Ну вот сегодня Данил Дорожко вообще не обязательную карточку получил, кажется. Да, но такой момент, кстати, есть. Вообще, я знаю, много у кого есть такой момент у полевых игроков, когда уже выпрыгнул и вот на автомате как-то ловишь этот мяч. Ты думаешь, это именно на автомате? Ну, было? как-то вот бывает такое, что заклинит, да, и ты... Мне кажется, он не специально хотел, вот он выпрыгнул, и руки как-то сами. Ну вот я то же самое сказал. Да, потому что ну, я уверен, что у него в мыслях не было ловить этот мяч. Это такое бывает, ну да, глупая, желтая. Это прям железная желтая в таких Ну, моментах, конечно, да. 100%. Леш, ты говорил, что задавали вопросы в А комментариях. Крум якраз таки питав, наколькі Женю комфортно гуляти. Там 2 центральні, 3 центральні, але ти вже це питання адресував, Женя вже я на його відказував. Женя, які шанси у Крумкачова на плей-офф, як ти це оціниш? Ну, у нас как бы... На что команда настраивается? Только на одно, на победу в чемпионате, не только на плей-офф. 100% мы должны выходить и дальше выигрывать и показывать хорошую игру. Мы на другое не смотрим, не настраиваемся. Ну, может, у гэтым годзе самая вялікая канкурэнцыя за 3 гады, ці згодны ты з гэтым, бо шмат каманд прэтэндуюць на плей-офф, той же энергетык, і той же трактор, і, здаецца, і хто там яшчэ, і Макслайн, да, и до прошлого тура и урожайная вроде много, почти все команды, по-моему, 5 команд из 8, да, 9, все претендуют. Но это тема интересно играть, когда тут нельзя ошибаться, каждую игру нужно очки набирать. Ну, не просто очки набирать, а по 3 очка победных, поэтому это так намного интереснее играть. Ну и сложнее, с другой стороны, да.
Женя, у гэтым годзе цікава, у нас другая ліга, ведаеш ты, напэўна, што некаторыя футбалісты паспяваюць гуляюць за дзве каманды, там Ілля Трачынскі, Ілля Джугір, да, за дзве каманды адначасова ў розных абласцях выступаюць. У цябе не было такіх прапановаў згуляць там, не ведаю, за нейкую Гомельскую область? Не, у меня, честно, нет, никаких не было. Я сам только недавно вот это узнал, увидел новости, что как бы игроки вот Трактор, да, я там знаю, мы с ними играли, а потом смотрю, они уже за другую команду играют, тоже как бы, ну, лига-то вторая. Просто команды, ну, если так можно, пускай играют, если им хочется. Мне как бы, ну, я только за одну команду, за нашу играю. И... Тебе хапая футбола и у Крумкачах, я так да, разумею. Да. Вот спросили мы все про 3 центральных защитника, да, или 2. А ты в этом сезоне еще и выходил сбоку защиты, да, по-моему, левым? Правым защитником, да. Как тебе на этой позиции? Ну, тут тоже опять банальный ответ, что футболист на любой позиции должен уметь играть. Ну да, чуть-чуть там по-другому, справа, чуть-чуть побольше, наверное, бегать нужно было. Ну так в целом, может, где-то справился, где-то там, да, непонятно было, потому что я раньше все-таки не играл правого защитника. Ну так пришлось, как бы Сергей Васильевич сказал, поэтому играл. Ну, у нас тоже пример сейчас Илья Зайцев, он, можно сказать, уже на всех позициях сыграл, кроме вратаря. Вот ну, просто на всех. Центрального защитника. Ну, центрального, да, не играл, а так, ну, в таком возрасте это очень хорошо играть на всех позициях. То есть ты знаешь все функции всех игроков, что тебе делать, что выполнять. Это очень хорошо. Добавил главный судья 2 минуты. А вот по поводу Ильи Зайцева, у меня еще есть такое мнение, что может то, что его пихают на все позиции, не дает ему раскрыться на какой-то его конкретной позиции, где он лучше всего, может быть, наоборот, не дает развиться ему. И это в минус может сыграть. Не, мне кажется, да, я у него лично сколько раз спрашивал, ему как бы, ну, можно сказать, что без разницы, где играть, главное пользу, чтобы он приносил и помогал. То есть, ну, я у него спрашивал там, да, он где-то, может, ему обидно, что он же там забивал много, отдавал, а тут приходится где-то обороняться больше, но все равно он же пользу колоссальную приносит, поэтому я думаю, что ему не принципиально точно. Ну да, также и Сеня Старик в первый сезон за Крумкачи, он очень много насобивал, а потом его больше ближе к опорной зоне. Да, Сеня, он очень много выполняет работы. Беговой, можно сказать, такой без мяча, может, некоторые где-то это не видят, но да, Сеня очень много отбирает мячей, как бы в центре держит игру, там голы, может, какие-то не забивает, там передачи не отдает, но свои роли выполняет, это главное. Ну, я с тобой полностью согласен. Ну і добре, што атрымліваецца ў Сені характар свой трошку стрымліваць, бо давайте прыгадаем, што цягам перадсезонных матчаў двойчы выдаляўся Сеня, былі ў мяне пэўныя перажыванні, але цягам сезона, здаецца, Сеня нават і лішніх жоўтых пакуль не атрымлівае, асабліва тьфу-тьфу, скажу я пра гэта. Да, ну эмоциональный парень, это хорошо, наверное, для футбола, да. Где-то, может быть, и не очень, да, то, что в товарищеских матчах он там психовал, ну... Иногда такая характер, дерзость, я думаю, на пользу идет. Где-то он агрессивно в отбор идет, отбирает. Где-то эмоций дает команде. Вот сейчас я знаю, да, счет был большой, они там все равно кричат, что-то ругаются между собой, потому что, ну, никто не хочет как бы и мяч отдавать, и уступать, поэтому это хорошо. Вот да, кстати, такой еще вопрос, так пока момент. Ой, Виталий Зигмантович, молодец. Хороший сейв. Да, молодец, Виталий. О, финальный свисток. 2 минуты, может быть, табло. Да, скорее всего, с таблом что-то не так. Да. Ну, тогда что, скажем, сегодня 8-1, показали голевую феерию. Тебе спасибо, Женя. Да, вам спасибо, что пригласили, приятно было пообщаться. Но с трибуны, скажу честно, не очень смотреть. Очень хочется быть там, на поле, помогать и выигрывать. Все, всем спасибо. Тебе, Жень, спасибо. Ну што, сябры, давайте хуценька падводзіць вынік гэтаму матчу. Перамога з лікам 8-1. Выходзім мы на другі чысты радок, абганяем Трактар і рыхтуемся да матча праз тыдзень. Нагадаю, гэта гасцявая гульня супраць Энергетыка. Мусіць, гэта будзе бойка за плэй-офф, у тым ліку можам мы і такое так называць гэты матч. Я думаю, згодны са мной ты, Ілля, бо пакуль Энергетык пахне як самы наш галоўны канкурент за плэй-офф. Менавіта так магу я гэта назваць.
Ну, я скажу, што галоўны канкурэнт гэта толькі мы, крумкачы, бо ўжо на другім, зараз ужо мы на другім радку, і калі выйграем усе матчы, то мы у плэй-офф. Таму чакаем перамог. Дзякуй, сябры, за то, што глядзіце. Чакаем вас на трыбунах і ў трансляцыі. Да, гэты матч для вас каментавалі Ілля Кураленко і Алексей Барысевич. До сустрэчы на футболе. Да выбачання.